Вітаю. Вітаю. У тебе есть с собой якая-нибудь гарбатка, цікава, кава? У нас же ж Ну, кавярня. это кавярня называется? Не, Так. ну это я не ведаў, таму ў мяне толькі вада. Ну, таксама добра. Галоўнае, каб не смагнуць. Яны чамусьці грузінскую брэндавую назву перасталі клеіць. Толькі это лацінка. Ага. Борджамі. А чаму? Не ведаю, што ў іх там за маркетолагі працуюць. Я Ну, дык лічу, што грузінскія літары яны самі сабою ёсць як бы э, паваба да, і брэнд. Ну, конечно. аналагічна, як усе нашыя харчовыя тавары, якія на Расею вязуць, яны мусілі б мець хоць які-небудзь намёк на беларускую мову. Ну, Бо калі там ёсць такая, ну, абгрунтаваная ці не, але завядзёнка ўяўлення, што беларуская якасная, ну дык на гэта ж трэба ж на гэтым гуляць. Ну, не з нашым а шчасцем. яны проста робяць звычайна які-небудзь крама, якая называецца беларускія товары. Беларускія, да, беларускія. Беларускія націски нас на Ну так, это калісьці як Франак быў малы, я яго паслаў у краму купіць масла, толькі абавязкова беларускае масла. Ён купіў масла, беларускае масла называлася. Я гляджу, каштую некае паскудства. Пры бліжэйшым аглядзе высветлілася, што это Санкт-Петербургскі молокозавод номер какой-то там, а масло называется беларускае, хаця это маргарына самая натуральная. Ну, чуть не. Ну, беларускае масло – это маргарин. Так вось. Как Беларускае. советское шампанское. Это, Ну, это некие бурбалки алкогольные, слабоалкогольные. Да? Есть такое. А мне некие іншыя грузинскую воду я часам купляю, так там написано на одном боку латинкой. ты, відаць, ту зялёненькую купляеш, я ведаю. Синенькую. Сіненькую, Синенькую. Синяя бутылька как раз. И ведаю. я ее для того, что она синяя, и купляю. На тахтарі? Не так названо. Не так. Зараз принесу, покажу. Ось она называется Бахмаро. Бахмар. Угу. Ой, якія прыгожыя літаркі. Ну, так увогуле, это адзін з найпрыгажэйшых альфабетаў свету, я лічу, паводле першаснага. Ну, это не першасны дызайн, але паводле таго дызайну, які за апошнія пару стагоддзяў сфармаваўся. Маюць чым ганарыцца. Ну, это не пару стагоддзяў, это старэйшы дызайн. Он просто крыху трансфармаваўся ад 5-го стагоддзя. Ён моцна трансфармаваўся. Старагрузінскія літары, яны квадратныя ў пляне. Гэта армянскія, потому что іх на базе армянскага рабілі. Ну, потым... магчыма, хаця грузіны з гэтым не згодны. Ну, не згодны, але гэта як бы навуковае меркаванне. Ну, ведаю. І яны, грузіны, адны з першых дамагліся ўключэння не толькі сучасных, але і старагрузінскіх графемаў ува ўсе гэтыя міжнародныя коды. Яшчэ на самым світанку кампутарнай эпохі. То есть яны могуць пісаць і аднымі літаркамі, і другімі літаркамі. Так. Хітрыя. Это колішні дырэктар нацыянальнай бібліятэкі і былы дысідэнт Леван Бердзянішвілі гэтага персанальна дабіўся. У той час, калі ў нас пра гэта яшчэ і куры не шапталі. Мы маглі б таксама, у прынцыпе, якую-небудзь скарынаву графіку убіць туды. Не ведаю, Ну, бо цяпер той, хто выбірае стылізацыю славянскую, амаль што аўтаматам выбірае всякія расейскія, нават не паўуставы, ну, все гэтыя каноны
сярэднявечныя расійскія. А ў нас все Ну, ж у нас, такі бачиш, іншыя. тут вялікая розніца зноў-такі ў стаўленні, тому што як і ў армян, так і ў грузінаў гэты алфабет, гэта такі пункт зборкі нацыянальнай ідэнтычнасці. Так. А Ну, дык у нас таксама так магло бы быць. Менавіта, ну, было от, б скажам, болгары, звярні ўвагу, болгары цяпер культывуюць, ну, сярод розных шрыфтавых адменаў, у тым ліку такую паўакругленую, з К, дзе трычыць палачка, ну, крацей Ага. кажучы, чыста сваё, Ага. балгарскае. Хаця здавалася б, ужо наколькі болгары як бы у кантэксце гэтым, але от трымаюцца. Ну так просто тут же, бачиш, розніца вялікая. Яны же праз стагоддзі пісалі сваім менавіта алфабетам. Ён у іх, от калі грузінскі развіваўся, але ён у сваёй логіцы развіваўся. Вось, у нас же ж не, у нас просто это кириллица, латинка. Это, ну, яшчэ, конечно, это гебраіка, арабіка. Зато я бачыш, у нас вот што магло бы быць пунктам зборкі, але няма. Тое, што беларуская мова адзіная, якая пісалася 4 графікамі. Пакуль беларусы не пачалі па-польску размаўляць і пісаць, тады і польская пачала пісацца 4 графікамі. Не, ну 3, відаць, кирилліцы па-польску не пісалі. А 4 все равно толькі беларуская. Адзіная еўрапейская мова, якая праз стагоддзі паслядоўна магла пісацца 4 графікамі. Гебраікай там не так много, але все равно трошку, все равно мы все ведаем, як яны пісаць. Факт быў, значыць, Быў. А кириллица, латинка, арабіка, мора тэксту. Ні ў якіх, ні ў армян, ні ў грузінаў гэтага не было. Бе-бе-бе. Толькі наша забава. Яшчэ одну хвілінку чакаем, пакуль у нас кавярня напоўніцца. Але любая адметнасць, бачыш, любая графічная адметнасць робіцца пунктам зборкі. Вот это тое самае ў кароткае, альбо украінскае «і». ты маеш на увазе сімвалічнае значэнне, Так, брэндавасць. так, адзіная якая адметнасць увогуле ёсць. Але цікава, што расейцы не «щ», расейцы цвёрды знак, камерсант. А «щ» яны чамусьці не брэндуюць. Ну, але яшчэ і цвёрды знак это славянскія літаркі. У іх няма ніводнай літаркі. Ну, у гэтым сэнсе так. У іх ніводнай літаркі няма сваёй, якая цалкам не была бы нічыёй, апроч іх. Ёсць. Якая? Ё. Так і ў нас ёсць. Ну, у нас ад іх. Ну і што? У нас абавязковыя ў іх. Так, а ў іх не абавязковыя, яны ж не пішуць свайго «ё». Ну, быў час, калі было за Нікітам Сергеевичам было абавязкова. Ну, так это вот менавіта быў час, быў век, была эпоха, як той вядзьмак Лысагорскі казаў. А так яны все роўно свайго «ё» не шануюць. А ў нас шануюцца. У нас важна. Хаця трэба сказаць, што «ё» нелягічная літара. Зусім. Яны ад балды прыдумалі без ніякай традыцыі. Яна не пісьменная, можна нават сказаць. З якога боку не паглядзі, яна не пісьменная. Да, яна не пісьменная. Але ўжо ж якая ёсць. Ну, прычына ў тым, дарэчы, што «ю» в выніку адламання гэтага «у» фінальнага стала выглядаць, як выглядае. Магла б быць якраз вот літара, якая цяпер «ю», з гэтым фанематычным значэннем. Але стала і стала. Але все стала, як стала. Но все роўна яшчэ не факт, працэс ж не завершаны. Все яшчэ рухаецца. Я думаю, у тым ліку і ў алфабетах могуць быць яшчэ нейкія тэктанічныя зрухі. Графічныя змены самыя цяжкія. Вот тыя, хто тую авантуру зрабіў пакрыёмую з адыходам трансліту ад лацінкі, я маю на ўвазе гэтую доўгі славацкі «л», які раптам стаў абазначаць «л».
Яны проста не ўсведамляюць, як гэта безадказна. Графічныя рэформы самыя цяжкія, самыя балесныя, таму што ты мяняеш адну літару, фактычна ты мяняеш 1/30 ўсёй мовы, яе перцэпцыі, выгляду, метадычных нюансаў усяго астатняга. Это нават не правапіс. Правапісная рэформа балючая, а графічная это наогул рэвалюцыя і ломка. Згода. Будзем уже пачынаць. Мы уже кавярня адчынілася для ўсіх. Так што вітаем усіх у нашай літаратурна-філазофскай і любой іншай кавярні зной, ввогуле такой мыслярскай. Сёння ў нас такая вельмі цікавая, на мою думку, сустрэча. У нас госцем вельмі мой дарагі сябра Венцук Вячорка, які ёсць, як многія могуць ведаць яго як найперш грамадска-палітычнага дзеяча, і гэта таксама вельмі важны складнік венцуковай асобы і жыццёвай дзейнасці. Але ён, для мяне, найперш і найбольш, гэта вельмі добры навуковец, мовазнаўца, і не проста мовазнаўца, а адзін з самых яркіх, самых выбітных мовазнаўцаў у Беларусі. Аўтар велізарнай колькасці перадач на радыё «Свабода» пра беларускую мову, перадач цікавых, прадуманых, добра зробленых, і на аснове гэтых перадач уже выйшла ажно 2 кніжкі па беларускай мове, папулярныя кніжкі. Я вельмі спадзяюся, што гэтымі не скончыцца, што будзе яшчэ ісці, таму што мне здаецца, што ў Беларусі вельмі вялікі голад якраз на такія кнігі, якія чытаюцца лёгка, цікава і нясуць вельмі шмат інфармацыі, якая лёгка запамінаецца. Апроч таго, Венцук Вячорка яшчэ быў ініцыятарам і аўтарам, ці дакладней адным з аўтараў сучаснага ўнармавання беларускага класічнага правапісу, таго, што мы звыклі завем Тарашкевіцай. Цяпер гэта ёсць новае ўнармаванне. Па гэтым новым ўнармаванні тыя, хто пішуць, скажам так, умоўна кажучы, з мяккімі знакамі, карыстаюцца гэтым ўнармаваннем, таму гэта таксама праца вялікая Венцука. І сёння у нас будзе гутарка з ім пра мову ў нацыятворчасці, пра ролю і мовы у гэтых нацыятворчых працэсах, і ўсё гэта Венцук назваў беларуская сінусоіда. Пра гэту сінусоіду, калі ласка, я ўсіх заклікаю слухаць, браць удзел, задаваць пытанні. Возьміце сабе всякаву гарбату, вось у мяне вадзічка, якую я вас усіх вітаю, і перадаю слова нашаму госцю. Добрый дзень. Добрый дзень усім. Ірына, дзякуй табе за запрашэнне, ну і за суперлятывы, якіх я явна не заслугоўваю. Ну што ж, буду слухаць, спрабаваць неяк дараўноўваць тым высокім планкам, якія ты задала. Тэма, нічога не зробіш. Я сапраўды меў і маю адразу некалькі жыццёвых функцыяў, і таму я ўсё адно буду выходзіць на практычны ровень. Нічога не зробіш. Не толькі разумнічаць, але і ўсё ж такі прывязвацца да сучаснасці, да выклікаў, спрабаваць найперш самому сабе адказаць на гэтыя выклікі, ці дакладней кажучы, прапанаваць магчымыя адказы на гэтыя выклікі. І назваў я, думаў, ты прасіла, якім бы такім вобразам назваць тое, пра што я гавару, што мяне турбуе, што хвалюе. Даўно мяне турбуе і хвалюе вобраз сінусоіды. Это значыць не стабільнай экспаненты, паводле якой фармуецца беларуская нацыя, дзяржаўнае будаўніцтва, ідэнтычнасць абрастае інстытуцыянальнымі апірышчамі, так як паложана у нармальных народаў. Мы ў гэтым сэнсе народ не зусім нармальны, нават сярод цэнтральна-ўсходнееўрапейскіх народаў
для якіх характэрныя і пошукі ліхаманкавыя розных апірышчаў ідэнтычнасці, і страта ідэнтычнасці, і страта інстытуцыянальных гарантыяў. Мы на іхным фоне яшчэ цяжэй і экзатычней, таксама цяжка і экзатычна выглядаем з нашай сінусоідай. Я зрабіў такую карцінку, значит, зараз я паспрабую з вами ёю подзяліцца. Так, это я... Прошу прабачэння, першы раз раблю ў жывым этэры, хоць у зуме ўжо не раз быў. Значит, share screen. Так, выбираю PowerPoint. Так, цяпер вы бачыце тэхнічную выяву, правильно? Як бы тэхнічны PowerPoint вы бачыце. Я цяпер запускаю слайд-шоу. О! Цяпер вы бачыце гэтую самую... Я не раз яе гэтую сінусоіду публікаваў. Гэта тая праява ідэнтычнасці, ідэнтыфікацыі, адна з нямногіх, якія можна памераць. Гэта перапісы, іхныя моўныя часткі. Першы перапіс у нас праводзілі расейцы, імперыя, у 897. Апошні перапіс, якому можна больш-менш давяраць, гэта 2009. Самы апошні перапіс 19-го году такі, што яму давяраць бадай што нельга. Адразу пра гэта скажу, каб вы не задавалі пытанняў. Я не паленаваўся прааналізаваць яго перапісу 19-го году моўныя вынікі па раёнах, і там ёсць рэчы, якія, напэўна, тлумачыцца толькі ўдзелам нейкіх касмітаў, нейкіх прыхадняў, нейкіх моўных усведамлятараў прылётам. Вот ёсць Берасцейская вобласць, адна з 6 абласцей. І чамусьці ува ўсіх раёнах Берасцейскай вобласці колькасць людзей, якія назвалі беларускую мову роднай, большая, чым у тых жа раёнах у 2009 годзе на 10, 15, 20, 27%. На 27%, скажем, у Камянецкім раёне. А у Жыткавіцкім раёне Гомельскай вобласці, это, в прынцыпе, таксама, это цэнтральнае Палессе. Там на 27% меней такіх людзей. В сэнсе, ва ўсёй Беларусі, ва ўсіх раёнах, акрамя гарадоў, колькасць людзей, якія назвалі беларускую мову роднай, паменшала, толькі ў Берасцейскай вобласці пабольшала. Няхай сабе на 0,5%, але ўсюды пабольшала. Я думаю, што в апошні момант нехта недзе пабачыў, якія мы будзем мець вынікі, і, як бы гэта так сказаць, папрасіў трохі скарэктаваць. Але ж карэктаваць чыста тэхнічна звесткі з усіх 200 раёнаў крайне цяжка, вось в адной вобласці лёгка. Я нічога не сцвярджаю, просто я наконт гэтага і публікацыю зрабіў. Кожны з вас можа сам узяць экселевскую праграму і параўнаць і супаставіць, і вось апісаць гэты берасцейскі феномен. На маю родную берасцейшчыну прызямліліся моўныя усведамлятары, значыць, усведамілі, і чамусьці яны усведамлятары іхнымі распыляльнікамі усведамляльнасці не сягалі за адміністрацыйную мяжу Берасцейскай вобласці. Строга. Неяк так, за мяжу ўжо ўсё. Столінскі раён, адкуль мае продкі паходзяць, там вырасла моўнае усведамленне, а роўненька за мяжой Гомельскай вобласці, за лесам, там ужо нічога падобнага няма. Карацей, 9-й год – это край. А цяпер сінусоіда. Бачыце, што у 26-м годзе сінім этнічныя беларусы, якія назвалі роднай беларускую мову. Чырвоным усе насельнікі беларускіх, спачатку губерняў, тады абласцей БССР ўжо, усе насельнікі. У 99-м і 2009-м усе насельнікі незалежнай Рэспублікі Беларусі. Што ж, вы бачыце, як спакваля, у 897-м вельмі проста з ідэнтычнасцю разбіраліся перапіснікі. Хто якую мову роднай назваў, той этнічна і ёсць.
назвалі 64% роднай беларускую мову ці наречия, значит, яны і ёсць беларусы. Таму сіняй часткі тут і няма у 897. Пачынаючы з 26 году, ну, робім такую заўвагу, гэта толькі БССР, без заходняй Беларусі, адбываецца рост, пэўны, нязначны, але рост. І, безумоўна, гэты перапіс адбываўся ў разгар так званай бальшавіцкай беларусізацыі. Пра гэта я яшчэ скажу, але як бы ўсплёску піку моўнай ідэнтыфікацыі не было. Але паглядзіце, што робіцца ў 39-м. Ну, это ўжо БССР аб'яднаная. Усплёск, уздым моўнай ідэнтыфікацыі для этнічных беларусаў супастаўны, ну, калі браць толькі Савецкі Саюз, з грузінамі, армянамі, пазней з эстонцамі, для якіх моўная і этнічная ідэнтыфікацыя ўвогуле ёсць сінонімы. Штосьці падобнае было і у нас. І 80% для ўсіх жыхароў тагачаснай перадваеннай БССР. Ясна, што 39 год – это ўжо не беларусізацыя эпоха, але ўсё ж такі гэта пэўная рэха, это пэўная інерцыя. Інерцыя той дынамікі, якая была зададзеная моўным усведамленнем 20-х гадоў. Нягледзячы на ўсе як бы рэпрэсіі, на ўсю трывогу, значит, тым не менш прызнавацца ў беларускамоўнасці, напэўна, яшчэ было, як бы сказаць, не жахліва і не страшна, асабліва для вяскоўцаў, якія складалі тады бальшыню нашага насельніцтва. Ну і людзі ў гэтай беларускамоўнасці прызнаваліся. Так што перад намі першы пік пажынання плёну спачатку БНРаўскай моўнай свабоды і не толькі моўнай, а ўвогуле абвешчання Беларусі вартай сваёй дзяржаўнасці. Ну і потым рэха перанятай бальшавікамі гэтай моўнай ідэнтыфікацыі, прычым перанятай далёка не адразу. Я не буду тут заглыбляцца ў тэму чыста гістарычную, вы без мяне ведаеце, якая была пазіцыя на пачатку падчас наўпроставага канфлікту БНРаўскай і БССРаўскай самаарганізацыі беларускага народу, які быў прынцыповы, каштоўнасны падыход да беларускай мовы Кнорына, Мяснікова і іншых класычных бальшавікоў, якія фактычна і стваралі БССР. Яны адмаўлялі беларускаму народу у не тое, што ў праве, а ў патрэбе проста мець сваю мову. І толькі з 20-х гадоў ясна, што з падачы БНР гэты падыход быў зменены. Так што фактычна гэты першы пік – это такое пасланне, это сігнал, это БНРаўская штахвета. Потым кожныя 10 гадоў, ну, спачатку 20, кожныя 10 гадоў спад не на шмат, на 6, 7, 8, 9% моўнай ідэнтыфікацыі этнічных беларусаў і ўсіх насельнікаў з беларускаю моваю. Ну і фактычна да 89 году шмат што сведчыла, што з такімі тэмпамі нас чакае сумная, няўхільная, але страта моўнай ідэнтыфікацыі як такой, у прынцыпе. Хаця, зрэшты, звярніце ўвагу, што паміж 79 і 89 запаволенне пэўнае адбылося. Яго візуальна тут добра відаць. Чаму адбылося? Ну, трохі пазней скажу. І ўслед за гэтым маем другі пік 20-го стагоддзя. Наша сінусоіда, нарэшце, папёрла вгару. Ясна, з чым гэта звязана. Беларусь аднавіла незалежнасць. 90-й год – абвешчанне беларускай мовы дзяржаўнаю, адукацыя па-беларуску, перавернутая піраміда прэстыжнасці, рэальныя шансы адбудаваць сваю незалежную дзяржаву ва ў цэнтральнаеўрапейскім кантэксце, а не ў еўразійскім. Усё гэта ў 99-м, таксама інерцыя. 99-й – гэта ўжо не 94-й. Всё ж такі дае свой плён. Пералом. Адбыўся пералом. Тады ў 99-м былі пэўныя
радасныя спадзевы, ілюзія таго, што, напэўна, мы пераламілі тэндэнцыю ўжо назаўсёды, нягледзячы на тое, што наша моўная рэальнасць і як бы статус нашай свабоды страцілі рэзананс. Той рэзананс, у якім яны былі у першай палове, нават з канца 80-х гадоў і ў першай палове 90-х. Але быў спадзеў, што, магчыма, моўнае адраджэнне яно выцягне на сабе адраджэнне і каштоўнасцяў свабоды і дэмакратычнага будаўніцтва дзяржавы. Але ўсё ж такі жыццё няўмольнае, сіла інерцыі на гэтым закончылася, і тое, што вы бачыце ў наступным дзесяцігоддзі, гэта абсалютна беспрэцэдэнтна для дзяржаватворчых народаў не толькі нашага рэгіёну, а, напэўна, і ўсёй Еўропы. Абвал на 25% для дзяржаватворчага народу і на 20% для ўсіх грамадзянаў Беларусі. Абвал, які часткова можна тлумачыць зменай фармулёўкі пытання перапісу. Раней проста не тлумачылі, што такое родная мова, якая твая родная мова. Адказваеш, як разумееш. Ці гэта першая мова, mother tongue, мова этнічнай ідэнтыфікацыі, мова тытульнай нацыі ці дзяржаватворчай нацыі, мова, да якой ты прыйшла ў сталым веку. Неважна. Ты ўкладаеш у слова родны, кожнае з яго, а слова ж полісемантычнае, кожнае з яго значэнняў і адказваеш. А ў 2009 адбылася змена, кіруючыся быццам бы патрабаваннямі, а насамрэч толькі далікатнымі рэкамендацыямі UNFPA, адпаведнай аанаўскай структуры, якая адказвае за народанасельніцтва, яго ўлікі, за перапісы, дапамагае з методыкай перапісаў, у першую чаргу развіццёвым далёкім краінам. Ну, як дапамагае, скажем, аплочвае ім праграмнае апрацаванне вынікаў перапісаў, значит, такія рэчы, нейкую там маленькую капеечку дае. Ну, вось скарысталі рэкамендацыю і атаясамілі родную мову з mother tongue. Ясна, што гэта магло паўплываць на вынікі перапісу, таму што для вельмі многіх нашых людзей пасля метадычнага савецкага выкопвання ямы паміж традыцыяй 20-х гадоў БССР і паміж беларускамоўнай традыцыяй заходняй Беларусі з аднаго боку і савецкай паваеннай рэальнасці з другога, многія людзі прыходзілі да беларускай мовы праз пакаленне. Это ўжо была мова не матчына, а была мова бабулі, дзеда, а то і далейшых продкаў, а то і ввогуле мова свядомага культурнага выбару для тых людзей, якія уліліся ў беларускую грамадзянскую нацыю. І вельмі часта гэта азначала нагол як бы выбар несавецкіх каштоўнасцяў, несавецкай традыцыі. У кожным разе гэты абвал сам сабою быў, як бы это сказаць, самасцвярджальным. Пра яго стала шырока вядома, і ён, безумоўна, ўплываў на моўную атмасферу, на перцэпцыю перспектывы беларускай мовы ў будучыню і праграмаваў стаўленне людзей да моўнай ідэнтычнасці і надалей. Тое, што ён праграмаваў стаўленне, мы ведаем з рознага кшталту сацыялагічных апытанняў. Але я вярнуся яшчэ крыху да вось гэтага запаволення 80-х гадоў, менавіта дзесяцігоддзя 80-х гадоў, чаму моўная русіфікацыя прытармазіла. Напэўна, гэта было звязана з тым, што ў 75-м годзе колькасць беларусаў-гараджанаў і беларусаў-вяскоўцаў зраўнялася. Гэтыя дыяграмы кожны можаце паглядзець, нават у Вікіпедыі яны ёсць, в артыкуле пад назвай «Насельніцтва Беларусі», графік урбанізацыі і вылюднення вёсак. Вельмі радыкальна, так сказаць, адзін падымаецца, другі апускаецца і перакрыжоўваюцца ў 75-м годзе. Значит, ужо ў 80-м годзе, у 81-м колькасць гараджанаў апярэдзіла колькасць вяскоўцаў. І менавіта тады з'явіліся першыя асяродкі моладзі, гарадской моладзі, непужанай, якая ўжо не памятала сталінскіх рэпрэсіяў, не памятала рызыкі, якую зазнавалі ўсе, хто спрабаваў падымаць пытанне пра моўнае адраджэнне ў папярэдніх пакаленнях.
і стварылі яўныя, публічныя, з прэтэнзіяй на захоп гарадскіх вуліц згуртаванні. Я маю на ўвазе ў першую чаргу беларускую майстроўню ў Менску, ну а потым яе блізнячыя структуры ў іншых буйных, у першую чаргу, універсітэцкіх гарадах. Ну, паколькі это была структура, якая аб'ядноўвала студэнцтва і пасля студэнцкія ўзросты, то людзі, якія заканчвалі менскія ВНУ, раз'язджаліся па рэгіёнах і там стваралі аналагічныя суполкі. Ну вось гэты выхад беларускай мовы, неважна пад маркай чаго, фальклорных святаў, рок-канцэртаў, выхад у такія асяродкі, няхай сабе камерныя, але опinion-мейкерскія ўсё ж такі, як всякія турыстычныя злёты, зборы там аматараў аўтарскай песні, экалагічныя ініцыятывы, паслядоўныя і свядома беларускамоўныя. Это пачало мяняць піраміду прэстыжнасці. Беларуская мова перастала атаясамляцца з тымі штампамі, па-першае, якія свядома ўкараняліся. Мова вёскі, мова архаікі, мова несумяшчальная з так званым прагрэсам, это раз. І другое, вельмі важны момант, яна перастала асацыявацца з тым, што дапушчаецца, а то і проста праграмуецца, прапісваецца дзяржавай. Вось ёсць беларуская ССР, у ёй павінна быць фармальна беларуская мова. Я яшчэ пра гэта скажу. Беларуская мова як сімбаль, як знак несвабоды. І менавіта гэта, на маю думку, я кажу, это не таму, што сам да гэтага спрычыніўся, а ўсё ж такі усведамляючы, што гэта рэальна мяняла перцэпцыю беларускай мовы, прынамсі ў гарадскіх асяродках, у прэсе, у тых, хто прымаў нейкія рашэнні. Гэта прытармазіла яе вынішчэнне. Урэшце рэшт, менавіта дзякуючы гэтаму, спачатку ў Менску, а потым у іншых гарадах аднавілася беларускамоўнае навучанне ў сярэдняй школе. У 1983 годзе ў Менску была адноўленая школа з выкладаннем па-беларуску, дзякуючы гэтаму зруху. Спецыяльна графічна, ну, кому ўжо, можа быць, не вяртацца да графікі, да этой тэмы тэхнічна цяжка. Тут я вылучыў асобнай дыяграмай спад 99-2009, як ён выглядае для беларускай мовы як роднай, ну і на вялікі жаль для беларускай мовы як так званай хатняй. Ён выглядае аналагічна, ён зрэшты трошкі меншы, значыць, не такі радыкальны, не 25%, але таксама вельмі значны, 15-13% для этнічных беларусаў і для ўсіх жыхароў. Пасля кароткага перыяду свабоды мы атрымалі спад ідэнтыфікацыі людзей з беларускай моваю. Ну, ясна, што я разумею, што постгок не значыць профтергок, пасля таго не значыць у выніку таго, але, шаноўныя сябры, я спадзяюся, вот той дыяграмны, як бы сінусаідальны графік 20-го стагоддзя дастаткова пераканаўчы. Я прааналізаваў, ведаеце, што вот якія былі спробы ўвязаць беларускую мову з несвабодай. Звярніце ўвагу, што бальшавікі, якія ёсць носьбіты несвабоды, першыя спрабавалі канцэптуальна скарыстаць, інструментальна скарыстаць беларускую мову. Імпэт людзей, якім было дазволена скарыстаць сваю родную мову у 20-е гады, робячы кар'еру, вучачыся, адпраўляючы дзяцей у школу і гэтак далей. Але мы з вамі выдатна ведаем, што бальшавікоў на гэта хапіла вельмі нядоўга. У прынцыпе, з 29-30 году халява закончылася, абсалютна сінхронна, закончылася разам з дазволам гаспадарыць на хутарах, з рэшткамі прыватнай уласнасці, беларуская мова ішла проста ў гэтым пераліку. І я думаю, што усе спробы цяперашніх прапагандыстаў,
ну, як наших дамарошчаных, так і маскоўскіх, прыпісаць менавіта бальшавікам выкарыстання той стварэння літаратурнай беларускай мовы, яны грунтуюцца на свядомай аблудзе. Это спроба пасеяць пэўныя стэрэатыпы. Ну, мне здаецца, што ўсё ж такі яны гэтыя стэрэатыпы марныя, так яны нічым і не скончыліся. Зрэшты, у заходняй Беларусі цікава, гэтае рэха атаясамлення беларускай літаратурнай мовы з бальшавізмам, яно нейкі час заставалася. Ну, я думаю, што яго выкарыстоўвала і польская ўлада, спрабуючы атаясаміць беларускае адраджэнне. Ну, згадаем працэсы грамады, камунізавання Трашкевіча, якое дагэтуль працягваецца. Ну, калі была спроба, я маю на ўвазе найноўшую спробу забраць імя Тарашкевіча ў бельскага ліцэя беларускае. Маўляў, Тарашкевіч это камуніст. Такія стэрэатыпы бытавалі і сярод этнічных беларусаў. Мне бацька мой на схіле гадоў прызнаваўся, што у яго некалькі гадоў да беларускай літаратурнай мовы, а гэта мясціна пад Давыдгарадком, это не заходнепалескі дыялект, это пераходны дыялект паміж заходнепалескімі і звычайнымі паўднёва-заходнімі беларускімі гаворкамі. Это тураўскі лічыцца дыялект. В сенсе, беларуская літаратурная мова была абсалютна ні на слых, ні марфалагічна, ні лексычна, ні чужой для іх. Але яны да яе ставіліся з падозраннем, таму што прыйшлі гэтыя, значыць, прыйшла гэтая галота, значыць, на штыках прынесла гэтую ўладу, пачала заганяць іх у калгасы, заганяць з хутароў і так далей. І вось яны атаясамлялі гэтую ўладу з беларускай літаратурнай мовай, но, правда, гэта вельмі хутка гэты стэрэатып разбурыўся, таму што новая ўлада, шчоўк, даволі хутка перайшла на мову расейскую. Ну, я не маю на ўвазе тут перыяд 41-44 году. Ну, зрэшты, это быў яшчэ адзін перыяд, калі беларускую мову, ну, тут не скажаш, скарыстоўвалі для несвабоды. Все ж таки, відаць, нацыянальна свядомыя беларусы скарыстоўвалі тое, што новыя носьбіты таталітарызму мала ўвагі на гэта ўсё звярталі. Ну, дык таму было школьніцтва, была пэўная перыёдыка. Спрабавалі паспець хоць што-небудзь зрабіць, так як спрабавалі ў 20-е гады паспець хоць што-небудзь зрабіць іхныя папярэднікі ў БССР. Ну і апошняя, напэўна, спроба, яна ўжо на нашых вачах, это гульня цяперашняй улады ў так званую мяккую беларусізацыю. Ну, я, дарэчы, гэтай гульнёй і тлумачу гэты магчымы шчаўчок, паправіць, скарэктаваць вынікі перапісу 19-го году. Ну, калі яны ўжо зусім вусцішныя былі, тэрміновая карэкцыя, каб хаця б не апусціцца ніжэй за 9-й год. Ну, сапраўды, яны дасягнулі гэтага неапушчэння, але коштам берасцейскага феномену. Так я пра вось гэтую мяккую беларусізацыю. Ну, Марзалюк, значыць, альбо спадарыня Анісім у так званай палатцы. Вы бачыце, што закончылася гэтая так званая мяккая беларусізацыя такім самым пшыкам, як закончылася беларусізацыя 20-х гадоў. Марзалюк і Дзерман і ім падобныя цяпер ужо перайшлі на расейскую мову публічна. Алену Анісім ніхто ў палату прадстаўнікоў не бярэ. Гульні ў беларускую мову на экранах афіцыйных медыяў нават у дзень роднай мовы 21 лютага таксама ўжо скончаныя. Пагулялі і досыць. Ну, гэта таксама дастаткова пераканаўчая ілюстрацыя таго, у якой ступені беларуская мова кангруэнтная, сумяшчальная з каштоўнасцямі свабоды. Што адбываецца цяпер з беларускай мовай і беларускім грамадствам абуджаным, якое раптоўна абудзілася у ліпені-жніўні 2020 году. Значит, пра гэта я скажу яшчэ крыху пазней. Я думаю, што трэба пра гэта абавязкова сказаць, а вярнуся яшчэ у вельмі сцісла я пра гэта скажу, потому што это звычайнае такое пытанне, яго ўсе задаюць. Все ж таки, наколькі беларуская грамадзянская нацыя можа рэалізавацца без апоры на беларускую нацыянальную ідэнтычнасць. Мова, гістарычная памяць,
іншыя, можа быць, менш значныя рэчы. У якой ступені расейскамоўны пісьменнік, публіцыст ёсць беларускім. Ёсць адзін з аргументаў людзей, якія схільныя да інклюзіўнага ў гэтым сэнсе падыходу. Маўляў, а што нам рабіць з Міцкевічам, Гусоўскім, ну, ці нават не Міцкевіч, нават той жа самы Сыракомля, іншыя польска-лацінамоўныя творцы папярэдніх гадоў, якія на нашых землях тварылі. Ведаеце, мой падыход такі. Калі мы лічым, што беларуская мадэрная нацыя пачалася з Багушевіча, а звернем увагу, што Багушевіч все ж таки пачаў з моўнай дэкларацыі, без моўнай дэкларацыі няма Багушевіча. А без Багушевіча няма новага беларускага нацыятворчага і дзяржаватворчага руху, пры тым, што сам Багушевіч ёсць злучво ва ўласнай асобе паміж паўстаннем 63-го году і БНРаўскім пакаленнем. Таму мы, дарэчы, узгадваем Каліноўскага, які, ўрэшце рэшт, звярнуўся да беларускай мовы як галоўнага інструменту ідэнтыфікацыі тых, да каго ён звяртаецца. Менш увагі на тэрміны, якія ён выкарыстоўваў, менш увагі на палітычныя праекты, якія ён і яго асяроддзе будавалі. Ён звярнуўся да беларускай мовы, чым фактычна перадаў штафету Багушевічу. Вось жа, як толькі адбыўся Багушевіч, як толькі адбылася ранняя наша ніва і загляне сонца, пытанне ідэнтыфікацыі творцы з беларускай нацыяй, яно было знята. Эта ідэнтыфікацыя адбываецца толькі праз беларускую мову, праз яе асацыятыўныя шэрагі, праз яе фразематыку, праз яе вымаўленчыя інтанацыйныя рэсурсы. І ў гэтым пляне усіх тых, хто ствараў інтэлектуальнае поле у дамадэрны перыяд, ну, а ў нас ён як бы сунуты, што тут сказаць. Міцкевіч тварыў у час, калі палякі прэтэндуюць на тое, што ў часы Міцкевіча ўжо польская мадэрная нацыя фармавалася. Ну, а беларуская яшчэ, маўляў, толькі на парозе гэтым была. Ну, можа быць, няхай так, хаця я б тут паспрачаўся. Усё ж такі, як бы, сінкрэтызм, амальгамічнасць, яна, напэўна, была ўласцівая ўсёй прасторы ранейшай Рэчы Паспалітай. Усё ж такі, это былі апошнія ўздыхі да мадэрнасці. Віленскі універсітэт, Філямат і Філарэты, яны яшчэ былі толькі вестунамі будучай мадэрнасці. Вот для іх як бы льготны рэжым. Але ўсё ж такі, як ні круці, выбар асноўнай мовы Міцкевічам, асноўнай мовы як польскай, дазваляе яго лічыць бясспрэчнай, неад'емнай часткай польская мадэрная нацыі. У нас з гэтым ёсць пэўная праблема, мы вымушаны яго ўключаць у нашы падмуркі з вялікімі агаворкамі, і мы ўсё роўна павінны яго пераствараць. Мы не можам яго непасрэдна наўпрост цытаваць па-польску, проста каб яго ўключыць у нашу каштоўнасна-эстэтычную парадыгму. І як не парадаксальна, нават як бы не здзекавацца з беларускай савецкай літаратуры, значыць, як бы не каяна лупачыць яе беларускую савецкую абсавечаную, скажем так, частку літаратурнага канону, і яна ж таксама, дзякуючы беларускай мове, стварае ў нас, яна служыць пэўным антыдотам, яна служыць стымулам для пошуку нечага запісанага паміж радкамі. Яна, як не парадаксальна, часам працуе на дафармаванне беларускай ідэнтычнасці ад супраціўнага. Памятаеце, а чаму ў арла дзве галавы? Таму што адной не хапае, дзіравая. Это Міхась Ланькоў, это Міколка-паравоз. Той самы дашчэнту савецкі Міколка-паравоз, ланькоўскі школьны, з якога я вынес, вот адзінае, што я асабіста, значыць, савецкі школьнік, я з яго вынес гэтую цытату. І, слухайце, яна вельмі мне не тое, каб дапамагла, але яна мне прыпомнілася, калі, значыць, галовы аброслы Россатрудничествамі, там, канцэпцыямі рускіх міроў і ўсяго астатняга, раптам, значыць, адрадзіўся і акрыяў. Вот такое пасланне, які б той Ланькоў не быў, вот, ён такое пасланне мне паслаў. Я тут
мушу сказаць, што разам з тым вынікова перачытайце, вы памятаеце, каго там захапіў, якіх там белых афіцэраў і іх жон і так далей, захапіў дзед, нейкі там матрос, сёмка матрос, і Міколка на это ўсё, значыць, глядзеў. І каго яны там у блізкім гаі пастралялі? Пасажыраў параходу. Это адзін з тых параходаў, на якіх па Дняпры імкнуліся ад бальшавікоў уцячы ў Кіеў, яшчэ падкантрольны ці УНР, ці дырэкторыі, значыць, Кіев яшчэ быў свабодны ад бальшавікоў, уцякалі ў тым ліку нашы БНРаўцы. І Лынькоў апяяў вось гэты эпізод у гэтым школьным творы, у гэтым творы школьнай праграмы. Ну, это так, by the way. Я дапускаю, што яго можна выкладаць у школе нават і цяпер, але адпаведным чынам яго выкладаць. І ён па-беларуску. У сэнсе, у нас няма ніякага бар'еру для таго, каб яго асвоіць. Ну, калі гаварыць пра дамадэрны перыяд, так у нас няма ніякай праблемы з асваеннем, ну, што б ні казалі людзі іншых народаў, даследнікі выкаэлаўскай спадчыны, ні Скарыну, ні Пагатоў Цяпінскага, ні Пашкевіча, ні нават Сімёна Полацкага нам не трэба адмыслова перакладаць. На дастаткова перапісаць іх сучасным правапісам, лепей класычным, безумоўна. І ўключыць у школьную праграму транспаравала Трышчана і Жоту Надзя Старавойтава, і ён выйшаў у гэтай літарацыі трошкі правапісам у зборніку, дзе ёсць ён на аўтэнтычным выглядзе, ёсць у перакладзе і ёсць у запісе аўтэнтычна захаваным. Это вот настолькі ўражвае і пераконвае, якая ж у нас глыбокая пераемнасць, што як бы дадатковых патрэбаў прыцягваць, скажем, вот для дабудавання нашай годнасці іншамоўную выкаэлаўскую літаратуру. Не, патрэбы такія ёсць, але гэта як бы дастаткова для таго, каб мы пачуваліся забяспечанымі каранямі. Багушевіч пачаў з мовы. Звярніце ўвагу, што і дэструкцыя 95-го году, дэструкцыя кволага каштоўнаснага будынку таксама пачалася з мовы. І вось тут уже я звяртаюся да сучасных дыскурсаў, да ацэнкі таго, што адбылося з намі, з народам, з дзяржавай за 26 гадоў. Вот на дзіва знаходзяцца людзі, якія асуджаюць, загінаючы пальцы, ўсё, што за гэтыя 26 гадоў зроблена для разбурэння падвалінаў дзяржавы, падзелу ўладаў, падсправаздачнай улады, свабодных выбараў, вольнай прэсы, нармальнай сучаснай асабова арыентаванай адукацыі. Але начыста забываюцца, што ў 95-м годзе замацаванне гэтай улады пачалося менавіта з моўнага пытання. Хаця гэтая ўлада пасля таго 1000 разоў сказала, што ў Беларусі моўнай праблемы няма, але сама яна выдатна ўсведамляла, што моўная праблема ёсць. І прыпячатала гэтую праблему тым славутым рэферэндумам 95-го году. Я не пускаюся цяпер у ацэнку яго законнасці і канстытуцыйнасці. Не было, зрэшты, ні законнасці, ні канстытуцыйнасці. Але ён гэты рэферэндум падвёў заканадаўчую, палітычную, прапагандысцкую і арганізацыйную базу для маргіналізацыі беларускай мовы ў адным шэрагу з маргіналізацыяй дэмакратычных каштоўнасцяў, перавяртаннем геапалітычнага выбару, ну і зменай як бы самой сутнасці беларускай дзяржавы, прычым зменай такой, якая вымушае нас задаваць пытанне пра а ў якой ступені гэтая сутнасць змянілася, ці яна ўвогуле не звыраднела, што нам рабіць цяпер з гэтай дзяржавай. Вот у нас же быў такі праклён раней, апошнія пару стагоддзяў, што ўсё, што было дзяржаўнае, яно было ўсё чужое. Беларус пачуваўся адчужаным ад дзяржавы, і ў вялікай ступені беларус, які быў спадкаемцам выкаэлаўскай традыцыі, калі ты ведаеш, што у выпадку чаго ёсць закон, права, дзяржава цябе абароніць, ты нясеш перад ёй адказнасць, але гэтая адказнасць дакладна прапісаная, ты маеш пэўную як бы прастору для унутранай свабоды, у тым ліку эканамічнай, ты законапаслухмяны.
До речі, страшная рэч. Вот цябе выхавалі, народ не выхавалі, ты сам выхаваўся як законапаслухмяны ў сваёй дзяржаве, а потым прыйшла чужая дзяржава, якая законапаслухмянасць тваю зберагла і ёй спекулявала, і спекулюе дагэтуль. Законапаслухмяны беларус у незаконнай дзяржаве – это просто катастрофа. І ну, это я про знятыя як бы красоўкі, каб залезці на лаўку, пераход на зялёнае святло ва ўсіх сітуацыях, все іншае, самі вы лепш за мяне ведаеце про нашу законапаслухмянасць. А яна адтуль, яна з вакаэлаўскай пары ідзе. Это наше вельмі важнае адрозненне ад украінцаў, ну тых украінцаў, якія сечавыя украінцы, тому што львоўскія украінцы, яны ўсё ж трохі іншую як бы мелі карані. Ну, дарэчы, падзелы ментальныя украінскай нацыі жаршчэйшыя, чым беларускай, мы значна больш гамагенныя за украінскую нацыю. І моўна, між іншым, таксама мы больш гамагенныя. Але это так, by the way, асобная тэма. Так вось, беларускае адчужэнне ад дзяржавы і прымушала многія пакаленні нашых людзей да такога норнага як бы спосабу самавыжывання і самарэалізацыі. Мы абстрагуемся ад дзяржавы, мы прыносім ёй патрэбныя ахвяры, там кланяемся ёй, кажам, што яны там хочуць, і кажам на той мове, на якой яны ад нас хочуць, а потым мы ўжо самі сабе паціху ў сваёй сям'і, асяродку, супольнасці, мы рэалізуемся, выжываем так, як лічым патрэбным. І гэта ж быў велізарны выклік для пабудовы новай незалежнай дзяржавы беларусаў, якая ўжо павінна была быць сваёй. Вось гэты стэрэатып адчужанасці, ён жа быў, напэўна, самым цяжкім выклікам. І не ў малой ступені праз гэты стэрэатып адчужанасці мы не змаглі ў 90-е гады замацаваць поспехі. Я бачу адным з каранёў нашага непоспеху, адным з каранёў 94-го году, вот менавіта гэта. Людзі не паспелі ўсведаміць, што гэта цяпер ужо наша, што это наша адказнасць. Зрабілі нешта ў 90-м, 91-м, 92-м і зноў заняліся сабой, не ўсведаміўшы, што не, за парогам твая адказнасць не канчаецца. Цяпер трэба яшчэ, прынамсі, гадоў 10, яшчэ паўпакалення цягнуць гэты плуг. Ну вот не хапіла нам усім гэтага перакананасці і сілы пераканання. Ну, зрэшты, гэта датычыць і лёсу мовы, і моўнай палітыкі. Здавалася, у 94-м, калі 70% школаў у нас былі хай фармальна беларускамоўныя, што справа ўжо незваротна зробленая. А вот зваротна, як высветлілася. І цяпер я, напэўна, працягну, вот покажу вам яшчэ парочку карцінак. Я просто апошнімі месяцамі гэтым займаюся, у тым ліку палемізую вот, з нованароджанымі, новаадроджанымі мясцовымі супольнасцямі, людзьмі, якія, ну, хто прачыўся, хто прыйшоў да грамадскага актывізму. Само па сабе гэта вельмі цікавая тэма. Так, дзялюся. Share screen. Ну, гэта сітуацыя ў Беларусі в апошнім дзесяцігоддзі верагодных, это значыць годных веры, звестак дадзеных. А вось вельмі падобны графік, толькі ўжо стану удмурцкай мовы за той самы перыяд. Удмурцкая мова, дзяржаўная мова ў адной з расійскіх аўтаноміяў, аўтаномнай рэспубліцы. Вы бачыце спад на больш на 20% колькасці тых людзей, якія ёю валодаюць. Ну, дарэчы, гэта даволі важны такі нюанс. Удмурцкая мова фінна-вугорская, яна ад другой дзяржаўнай мовы гэтай так званай рэспублікі моцна адрозніваецца ад расійскай. Ну і калі для чалавека яна родная, то ён, як правіла, ёй валодае. Ну і калі валодае, то это як бы мацней, чым яна проста родная. Спад абсалютна аналагічны. Прычым як для ўсіх жыхароў Удмурцкай рэспублікі, так і для этнічных удмуртаў. Сёння ў сталіцы Удмуртыі ёсць толькі адна школа, дзе удмурцкую мову выкладаюць як прадмет. Год таму
вучоны этнолог спаліў сябе у сталіцы Удмуртыі у знак пратэсту супраць дыскрымінацыі і безнадзейнага лёсу удмурцкай мовы. Пакуль што ў нас да гэтага яшчэ не дайшло, ну, быццам бы гэтае самаспаленне трохі страсянула тамтэйшыя ўлады. Абяцаюць увесці удмурцкую мову як прадмет яшчэ ў некалькі школаў. Магчыма, сапраўды ўвядуць, але мая справа паказаць вам візуальнае падабенства. Дзяржаўнае двумоўе. Мова комі таксама в адпаведнай аўтаноміі адна з двух дзяржаўных, комі і расейская. Той самы перыяд, в прынцыпе, такі самы спад, пры тым, што мова комі трохі болей забяспечана інстытуцыянальнымі рэсурсамі, ёсць электронныя перакладнікі, ёсць ютубаўскія рэсурсы, ёсць слоўнікі, у тым ліку онлайн мовы комі, ёсць моцная падтрымка фінна-вугорскіх незалежных дзяржаваў, але тым не менш спад той самы. І сітуацыі, якія да болю нагадваюць нашы сітуацыі, не так даўно падчас судовага працэсу актывіст, экалагічны актывіст, комі моўны, прынцыпова гаварыў на комі і патрабаваў весці працэс на комі, суддзя абазвала цыркам ягоныя патрабаванні. Аналогіі, я думаю, можна нават і не прыводзіць. В той жа час вось так выглядае графік за трошкі большы перыяд стану украінскай мовы як роднай і хатняй. Няхай сабе павольны, але стабільны рост за гады незалежнасці украінскай дзяржавы. Нагадаю, што украінская мова ва ўкраіне адзіная дзяржаўная. Чаму я пра гэта кажу? Таму што я пра гэта да хрыпаты акурат цяпер спрачаюся з людзьмі. Я лічу, што гэтая тэма вельмі актуальная цяпер для нас, і нам нельга хаваць галаву ў пясок, што тэмы гэтай няма. У Казахстане насуперак пашыраным стэрэатыпам не дзве дзяржаўныя мовы, а адна. Казахская мова – дзяржаўная мова Рэспублікі Казахстану. Расійская мова там мае так званы афіцыйны статус, в сэнсе дзяржаўныя структуры могуць яе выкарыстоўваць нароўні. Але казахская мова карыстаецца падтрымкай дзяржавы, дзейнічаюць праграмы фінансавання, пашырэння яе ведання. Ну, вы бачыце, дарэчы, што этнічныя казахі, верхняя рыса, стабільна валодаюць казахскай мовай і прызнаюць яе як родную, а рост, сярэдняя рыса, аранжавая, усе жыхары валодаюць казахскай мовай, было 40% у апошні год Савецкага Саюзу, перадапошні, цяпер 74% жыхароў валодаюць казахскай мовай. Цяпер яна была мінарытарнай, ёй нічога не свяціла пры саветах. Цяпер это абсалютна упэўнена развіваная мова, ну, даволі буйной цэнтральна-азіяцкай, ну, правда, яны называюць сябе еўраазіяцкай дзяржавы. І паглядзіце ніжняя рыса. Этнічныя расейцы. У 89 годзе 0,9% валодала казахскай мовай. Фактычна ніхто не валодаў мовай абарыгенаў. Цяпер 25% ужо валодаюць. І будуць валодаць яшчэ болей. Вот. Ну, там, правда, усход пытанне тонкае. Там такую гутарку, якую з вами вяду я, карэляцыя мовы і свабоды, ну, там наўрад ці ўдалося правесці, таму што там ёсць такі таварыш Назарбаев, ну, ўжо не таварыш, правда, ён ужо елбасы. Ну, так вот, елбасы Назарбаев цягам гэтых дзесяцігоддзяў ціха, без лішняга шуму, праводзіў палітыку вяртання ў краіну так званых оралманаў, этнічных казахаў, у тым ліку з Манголіі і Кітаю, якія ні ў зуб нагой не валодаюць расейскай мовай. Яны проста не ведаюць расейскай мовы. Калі ў Казахстане да таго 100% казахаў валодалі казахскай мовай, ну, за выключэннем нейкіх зусім ужо там сівавародых аксакалаў, і то не факт, то цяпер там ёсць у некаторых абласцях і раёнах даволі значны працэнт, якія зусім не разумеюць расейскай. В сэнсе дзяржаўны чыноўнік, бізнес, медыя, хто б ні быў, яны ўжо не могуць абысціся радной расейскай мовай. Ну, акрамя таго, я не пускаюся цяпер ў дэталі іншыя, што яны там рабілі. Я
думаючы пра нашу сітуацыю, кажу, і я вот да гэтага яшчэ дайду, да пераліку стэрэатыпаў. Адзін з жахлівых стэрэатыпаў, укарэненых, свядома укарэненых у нашу свядомасць апошнімі дзесяцігоддзямі, это тое, што 100% беларусаў валодаюць расейскай мовай. З гэтага ж вынікае жахлівая рэч. Ты, як беларускамоўны, можаш быць у любы момант трактаваны як чалавек з нейкімі дзіўнымі прыхамацямі. В смысле, что ты выдуриваешься? Ты же все понимаешь. Это как бы чисто вот для тебя некие эстетичные, гуллівыя, там, не ведаю, сямейныя прыхамаці. Але гэта не функцыянальнае пытанне стварэння вакол сябе беларускамоўнага асяроддзя. Калісьці Алла Орса Романа, адна з дзяячак нашай легендарнай дыяспары, эміграцыі нашай залатой, пасляваеннай, тых самых носьбітаў БНРаўскіх каштоўнасцяў, прыехала ў Наваградак, радзіму сваіх бацькоў. Яе бацька быў дырэктарам Наваградскай беларускай гімназіі ў міжваенныя часы. Яе пасялілі ў гатэль, яна пайшла ў гатэльную кавярню, а ёй там кажуць: «Посидите у окошка, мы принесем завтрак». Бедная Алла перапытала яе: «Чаму кошка? Якая кошка? А чаму завтра? Я сёння хочу сняданак есці». Яна рэальна не разумее, не ведае расейскай мовы. Слова «завтрак» і слова «окошка» для яе былі чужыя. Ну, просто думаю, што калі б такіх эпізодаў было болей, то, напэўна, нам у пэўным сэнсе было б прасцей. Але сёння, вот, напэўна, адзін з найцяжэйшых выклікаў, з найцяжэйшых пытанняў пераадолення стэрэатыпаў – это стэрэатып уяўлення пра асіметрычнасць беларуска-расейскага двумоўя, пры якой усе беларускамоўныя валодаюць расейскай, але не ўсе расейскамоўныя валодаюць беларускай. З чаго і вынікае няўпэўненасць вельмі многіх беларускамоўных. Так, ну пра гэта, можа быць, а вось пра гэта я скажу. Калі гаварыць пра 26гадовыя наступствы моўнай палітыкі ўладаў, то акрамя таго, што мы сталі падобнымі да расейскіх аўтаноміяў, візуальна не адрозніць, мы былі яшчэ заўважаныя аналітыкамі ЮНЕСКО і трапілі ў атлас мовай пад пагрозай, Atlas of Endangered Languages ЮНЕСКО. Паводле гэтага падыходаў гэтага атласу моў, якія знаходзяцца пад пагрозай знікнення альбо знішчэння, стаяць на 5 роўнях. Першы ровень – vulnerable, датклівыя, першай ступені пагрозы. Другі ўзровень – это белы. Другі ўзровень – жоўты, дакладна пад пагрозай, definitely endangered. Аранжевы – severely endangered, моцна, сувора загрожаныя. Чырвоны – крытычна загрожаныя. І ўрэшце рэшт чорны – пахавальны крыж, пахавальны знак extinct, якія зніклі. Ну, правда, ёсць яшчэ адзін значок, адна бурбалка на іхнай мапе. Кожны можа знайсці яе, зайсці, паглядзець, патыцкаць на кантыненты, краіны, назвы моваў. Там ёсць яшчэ адроджаныя мовы. Ну, скажем, корнская мова – это одна з кельцкіх моваў на выспах. Ёсць ліўская мова, якую спрабуюць цяпер аднавіць у Латвіі, гэта фінна-вугорская мова аўтахтонаў. Але, кажуть, не дай Бог до такога дайсці. Ну, так вось наша мова vulnerable. Яна знаходзіцца з 9-го году, роўна з таго моманту, калі прыйшоў той перапіс, які паказаў вось гэты абвал. Аналітыкі ЮНЕСКО уключылі яе у гэтую мапу. Ну, дарэчы, сярод моваў Расійскай Федэрацыі 131 мова знаходзіцца на розных ступенях загрожанасці, і толькі расійская і татарская яшчэ сейф, бяспечная. І ў гэтым пляне у нас сітуацыя трагічнейшая, чым у татарскай мовы. Ну, там, правда, цяпер свае беды, там Пуцін скасаваў абавязковае вывучэнне нерасійскіх моваў у школе. Татарстан бурчыць, бунтуе, не ведаем, чым это ўсё павернецца ў іх.
Але ну, вот мы цяпер у той парадыгме. У сэнсе, за гэтыя 26 гадоў, дзякуючы толькі моўнай палітыцы, нас роўненька ўжо ўштукавалі ў расійскую федэрацыю. Мы ўжо не народ, які будуе сваю цэнтральную, няхай сабе ўсходнееўрапейскую дзяржаву, мы ўжо расійская аўтаномія з нашымі дзвюма дзяржаўнымі мовамі. Ну, дарэчы, з гэтымі дзвюма дзяржаўнымі мовамі. Калі браць не наш рэгіён, а ў нашым рэгіёне усе тытульныя мовы маюць статус адзіных дзяржаўных, а спаслацца на любімую апанентамі Ірляндыю, ну так сябры, там ірландская гельская мова definitely endangered. Яна жоўценькая. Просто людзі, якія звяртаюцца да ірландскага досведу, па-першае, не ведаюць, што яна там на мяжы канання, і толькі дзякуючы захадам дзяржавы, абавязковаму выкладанню ў школе, ну цяпер яшчэ абвяшчэнню ірландскай мовы адною з 26 абавязковых моваў еўрапейскага звязу, яна проста трымаецца на сваім роўні. Але яна рэальна не можа канкураваць з другой дзяржаўнай, ну там яны дзве афіцыйныя называюцца, яна не можа канкураваць з буйной мовай буйнога глобальнага суседа. Фізычна гэта немагчыма. Это ілюзія і падман. Статус дзяржаўнага двумоўя вядзе да знікнення меншай, слабейшай мовы. Ірландскі прыклад это пацвярджае. Ну, іншая рэч, што ірландцы як нацыя выжывуць, але мы з вами выдатна ведаем чаму. Таму што ў іх ёсць магутная гістарычная і рэлігійная ідэнтычнасць. Яны проціпастаўляюць сябе англасаксам, таксама у рэлігійным пытанні. Ну, правда, у Ольстары там асаблівая сітуацыя змешаная. Ну, але тым не менш асноўны масіў ірландскай нацыі, ён мае інструменты ідэнтыфікацыі акрамя беларускай мовы, акрамя ірландскай мовы. А чаму я пра гэта сказаў? То зноў жа такі, вярнуўшыся да пытання, а ў чым грунт беларускай новай мадэрнай нацыі? Я думаю, што айцы-заснавальнікі моцна пра гэта ўсё думалі. І маючы перад вачыма канфесійную пярэстасць, я не здарма ўкраіну згадаў, геаграфічную раскіданасць, графічны плюралізм, кірыліца і лацінка, яны выдатна разумелі, што адзіным спосабам, адзіным злучвом, адзіным нацыянальным клеем была, а я перакананы, што і ёсць, беларуская мова. Без не будь гэтага, я думаю, сёння нельга было б увогуле гаварыць пра дзяржаватворчы патэнцыял беларускай нацыі на яе традыцыйным этнічным абшары. Ну, дарэчы, калі Украіну я згадваў, я таксама і пра гэта думаў. У іх таксама, акрамя украінскай мовы, мала што яшчэ яднае настолькі разнародныя рэгіёны, як Харкаўшчына і Цярнопольшчына, скажам. Так што не адны мы такія, і я думаю, пра гэта трэба памятаць і не ленавацца паўтараць нашым як бы неафітадалучаным суайчыннікам, якія толькі цяпер пачынаюць пра гэтыя ўсе рэчы думаць. Но яшчэ адна дыяграмная карцінка, яна такая як бы больш-менш аптымістычная. Зноў жа перапіс 9-го году. Што такое 67%, якія актыўна валодаюць беларускай мовай? Все ж таки беларуская і расійская мовы роднасныя і як бы mutually, взаемна яны зразумелыя. Ну, калі добрая воля ёсць, тады ўзаемна зразумелая. І калі сплюсаваць 53%, ну 54% тых, хто назваў беларускую мову роднай, і яшчэ 14% тых, хто назваў яе другой, якою валодае акрамя сваёй роднай, мы маем 67% тых, хто актыўна валодае беларускай мовай. Слухайце, это зусім прыстойная як бы лічба. Это абсалютная бальшыня, якая сведчыць, што прынамсі, окей, не актыўна, а хаця б на роўні разумення, пасіўна, але пасіўна ж у нас валодае ўвогуле 90-95%. У школе, пачынаючы з майго пакалення, калі была скасаваная гэтая ганебная практыка вызвалення ад беларускай мовы, вучылі беларускую мову як прадмет практычна усе. І ў гэтым сэнсе, я думаю, бурыць стэрэатыпы
першую чаргу вот трэба пачаўшы менавіта з гэтага стэрэатыпу, беларускамоўнасць это ёсць эксклюзіў, расейскамоўнасць это ёсць нешта татальнае. Не, яно даволі сувымернае, калі зыходзіць прынамсі з гэтай схемы. Цяпер наконт стэрэатыпаў. Я думаю, што беды, якія мы цяпер перажываем з не проста звяртаннем беларускай мовы, а звяртаннем усведамлення, што без яе мы не адбудземся, яны не функцыянальныя, а яны статусныя гэтыя стэрэатыпы. У сэнсе няма функцыянальнай праблемы. Нават той факт, што мноства людзей падсвядома выкарыстоўвае мора беларусізмаў, не толькі лексічных, не толькі шуфляткі, клямкі там ці ні в коім разе, але і інтанацыйныя, і артыкуляцыйныя беларусізмы. Гэта сведчыць, што дастаткова 5, 7, 10 гадоў стварэння паўнавартаснага беларускамоўнага статуснага асяроддзя, як гэтыя падкоркавыя здольнасці, падкоркавыя ўспаміны, не скажу генетычныя, я не веру ў гэтым сэнсе генетыку, яны адновяцца, адродзяцца. Вот это пакрыёвае, латэнтнае, пасіўнае валоданне беларускай моваю, яно крытычна важнае у параўнанні з ірландскай, валійскай, там, ці татарскай, ці удмурцкай сітуацыяй. Там, натуральна, тыя, хто не валодае валійскай, ну, не валодае ёй ніяк. Нават пасіўна, таму што яна моцна адрозная ад паноўнай ангельскай. Праблема вызначэння ўласнай моўнай ідэнтычнасці залежыць ад стэрэатыпаў. У апошнім перапісе людзям наогул не пакінулі ніякіх магчымасцяў варыянтных адказаў на пытанне, якой мовай вы карыстаецеся дома і якую мову вы лічыце роднай. Там выбар беларуская, расейская. У кожным рэгіёне, у кожнай краіне, дзе ёсць складаная моўная сітуацыя, моўныя раздзелы, нават моўныя старонкі перапісаў вельмі дэталёвыя і падрабязныя. Скажам, у Швейцарыі, на якую таксама любяць спасылацца нашы аматары дзяржаўнага двумоўя, як індульгенцыі. Там, дарэчы, памірае руманская мова, рэтараманская мова, яна на жоўтым зроўні, бо 3 іншыя дзяржаўныя мовы мацнейшыя. Так вось, там абавязковыя перапіснікі абавязкова пытаюць, каторым варыянтам мовы, літаратурнай ці дыялектнай, значыць, гэта датычыць французскай, патуа, нямецкай, швейц і італьянскай вы карыстаецеся. І калі чалавек гаворыць дыялектам, перапіснік не мае права пазначаць, што ён гаворыць па-нямецку, па-французску ці па-італьянску. Ну, для іх это важны момант швейцарскай ідэнтычнасці. Для нас ён непрымальны. Я супраць абвяшчэння беларускага варыянту расейскай мовы. Ну, хоць наше змаганне за напісанне слова «беларус» па-расейску, быццам бескладовая частка, утварэння такога варыянту, але на гэта не трэба весціся, далей ні кроку. І вызначаюць не проста пасіўную і актыўную ступень валодання, як у валійскіх анкетах, а частату неабходнасці выкарыстоўваць веданне мовы. Табе раз на тыдзень бывае патрэбная валійская мова, раз на дзень, там што гадзіну яна табе патрэбная. У выніку тыя, хто плануе пасля дзяржаўную моўную палітыку уратавання валійскай мовы, дарэчы, валійская мова, адзіная дзяржаўная ва Уэльсе. Ангельская мова не дзяржаўная ва Уэльсе. Яны палічылі, што з іх і так станецца, чорт і не возьме на ангельскую мову, пры тым, што Валія – гэта частка United Kingdom. Але яны далі валійскай мове дзяржаўны статус, таму што без яго яна не ўратуецца. І яна сапраўды цяпер крок за крокам, павольненька, але аднаўляецца. Параўнанне лепей ратуецца, чым ірландская мова. Ну так, даруйце адступленне. Так вось у нашых перапісах ніколі нічога падобнага не было. Часам спрабавалі сацыёлагі штосьці такое уставіць у свае анкеты. Напрыклад, незалежны інстытут сацыяльна-эканамічных і палітычных даследаванняў устаўляў у свае анкеты такое пытанне, і ў іх атрымліваліся зусім іншыя вынікі.
скажем, на якой мове вы говорите, не дыялектныя, яны не ўстаўлялі дыялектную мову, зноў жа. Ну, хоць, скажем, я спрабаваў іх пераканаць, не толькі іх іншых сацыяльнаў. А расейская, беларуская, дзве мовы і трасянка. І дзякуючы ўстаўленню пункту дзве мовы, у выніках моўнай часткі анкетаў НИСПД карціна ўжо не выглядала так жахліва. Сцвярджалі, што па-расейску гавораць там 20-30%, на дзвюх мовах таксама 20-30%, трасянкай яшчэ двузначная лічба, а беларускай мовай 3-4-5%. Цікава, што так званы ІАЦ, ну, ён ужо распушчаны, это інфармацыйна-аналітычны цэнтр пры адміністрацыі прэзідэнта, это галоўная кантора, ну, якая тыпу аналітыкай займалася. Пры назе яны анкету, якая замяняе сабой перапісы, апошнія гадоў 10 вялі. У ёй было моўнае пытанне, але без варыянта дзве мовы. Там былі толькі варыянты беларуская мова, расейская мова і трасянка. Ну, дык вось трасянкай, паводле ІАЦ, у нас размаўлялі 40-45% народу. І ведаеце, сябры, што я вам скажу? Што вось гэтыя беларускай мовай 3-5%, сцвярджаў ІАЦ, і, відаць, перадаваў на самы галоўны стол гэтыя лічбы, 3-5% гавораць па-беларуску. Так вось я ведаю, што гэтыя 3-5% – это тыя людзі, якія карыстаюцца літаратурнай беларускай мовай. Той мовай, якая статусная, той мовай, якая раней гучала ў радзіву, ну, а цяпер якую людзі чуюць у школе, ну і плюс сведамыя людзі, якія прынцыпова гэтай мовы трымаюцца. Але, слухайце, у кожнай моўнай прасторы носьбіты класычнага літаратурнага стандарту складаюць меншыню. І я думаю, для укаранення крайне шкоднага стэрэатыпу, я маю на ўвазе стаўлення і ацэнкі трасянкі, ну вот мы, нашыя колы спрычыніліся. Калі у 88 годзе у часопісе Викеркаар, это эстонскі часопіс, мы яго ўсе выпісвалі, расейскую яго версію «Радуга», з'явіўся артыкул Зенона Пазняка «Двуязычие і бюракратізм», то галоўным ягоным акцэнтам была трывога што да пашырэння трасянкі. Трасянка як пераход на расейскую. Аб'яўляем вайну трасянцы як пакрыёмай русіфікацыі. І вы ведаеце, гэты пасыл, гэтае высмейванне трасянкі, гэтае саромленне трасянкай, яно ўвайшло ў нейкі рэзананс, альбо падштурхнула таксама дастаткова як бы масавае стаўленне да так званай трасянкі. Ну, у пэўным сэнсе тая публікацыя і ўвяла ў наш дыскурс. Само слова трасянка, хоць яно і раней было вядомае, але яго так шырока, ну, як, скажем, украінцы суржык, нас все ж таки не выкарыстоўвалі. Вот адна з абаронцаў дысертацыяў, прысвечаных так званай трасянцы, правяла анкетаванне стаўлення да так званага змешанага маўлення. І ведаеце, яно было даволі рэпрэзентацыйнае, гэтае пытанне. 69% рэспандэнтаў негатыўна ацанілі змешанае маўленне. 16% індыферэнтна, 15% пазітыўна. Прычына негатыўнага стаўлення ў тым, што людзі адчуваюць гэтае маўленне як нячыстае, як непрыгожае, калгаснае, непрэстыжнае. Што мы маем у выніку сёння? Калі сапраўды даволі вялікая частка нашых суайчыннікаў гаворыць змешаным маўленнем, это змешанае маўленне выпадкова пераключаных моўных кодаў. У аснове сваёй фанетычнай, інтанацыйнай, сінтаксічнай, беларускае, але бессістэмна насычанае расейскай лексікай. Бессістэмна. У кожнай наступнай сітуацыі насычаная ёю па-рознаму. Чалавек, які гаворыць трасянкай, не трымае ў галаве слоўніка трасянкі. А які ў цябе гэта тэлевізар? Цвятны. Памятаю я са сваёй студэнцкай бульбы, пачатак 80-х у Круглянскім раёне, калі з гонарам
На возе, значыць, конь вязе воз, на ім ляжыць тэлевізор, і мой гаспадар, значыць, маёй хаты хваліцца суседу: цвятны тэлевізор. Граматыка ж беларуская. Цвятны, не святной. В сэнсе нічога гэтаму майму колішняму гаспадару не каштавала пераключыцца на каляровы, у выпадку, калі б вакол яго было статуснае поле гэтая прыметніка каляровы. Я думаю, што праз гэтае напампоўванае адмоўнае стаўленне да такой як бы роспачнай сферы зберажэння беларускамоўнасці мы страцілі магчымасць пераканаць людзей, што яны ўсё ж такі беларускамоўныя. Сітуацыя, пры якой людзі гавораць: скажите, а як вы размаўляеце? То на змешаным языку, сыночек, мы говорим. Слово белорусское, слово русское. Это смешанный язык. Это ж не белорусский, вот как ты говоришь, ты ж по-белорусски говоришь. А у нас язык смешанный. Не, ваша мова таксама беларуская, ну, няхай сабе насычаная чужамоўнымі пазычаннямі. Вось гэты стэрэатып трэба ламаць, але не толькі таму. Вы ўсе добра ведаеце, што галоўнай адмазкай для людзей, якія не пераключаюцца на беларускую, ёсць спасылка на нечыстату, на няякаснасць іхнага маўлення. Мне сорамна перад вамі, я лепей навучуся, а тады пачну. Ну, скажу як выкладчык, як метадыст, значит, что это неправда, что это глупство, что для того, каб загаварыць на блізкароднаснай мове, трэба просто взять и пачаць гаварыць. Калі я не гавару на нейкай славянскай мове, я не ведаю на словацкай. Я ніколі яе не вучыў. Я прыязджаю ў Браціславу на трэці дзень, на другі дзень. Я пачынаю гаварыць. Як магу, але пачынаю, і за тыдзень я ўрэшце на ёй худабедна загаворваю. Гатоў паміж славянскімі мовамі гэтай блытаніны быць не павінна. І апошні стэрэатып – гэта стаўленне да дзяржаўнасці мовы. Это поўнае неразуменне таго, што дзяржаўнасць мовы ніяк не звязаная з модусам асабовай камунікацыі. Ну, это іншае пытанне, это тое, што патрабуе асветніцкай дзейнасці, але яно патрабуе тэрміновай асветніцкай дзейнасці. Вы, напэўна, все бачылі, што пазаўчора з'явіўся зварот, які падпісала пара соцень дзеячоў нашай культуры, літаратуры, проста грамадскіх лідараў, нобелеўская лаўрэатка, які уяўляе сабой такі комплексны дакумент. З аднаго боку, гэта асуджэнне дэкультурацыі беларускага народу за апошнія 26 гадоў, з другога боку, прапанова пункт за пунктам укаранення нейкіх праграмаў ратавання беларускай мовы. Я гэты дакумент не падпісаў. Ведаеце чаму? Таму што ў ім няма ні слова пра тое, што дэградацыя беларускай мовы заканадаўча статусная пачалася з рэферэндуму 95-го году, і што ўратаваць беларускую мову статусна, пачынаць яе ўратаванне, трэба звяртанне ёй паўнавартаснай дзяржаўнасці. Але ананімныя ініцыятары дакументу на маю настойлівую прапанову сказалі, што гэта пытанне надта далікатнае. Не ведаю, што это значыць далікатнае, можа яго баяцца нашыя адроджаныя да грамадскага быцця новыя актывісты. Але што да гэтых адроджаных новых актывістаў, то, ведаеце, сябры, я думаю, што іхная моўная эвалюцыя адбываецца ў фантастычным тэмпе. Не забываймся, што яшчэ ў чэрвені-ліпені, калі з'явіліся на нашай грамадска-палітычнай арэне новыя лідары, новыя штабы, то яны ігнаравалі беларускую мову паслядоўна і канцэптуальна. Ніякія матэрыялы, ніякія выступы, ніякія песні не гучалі па-беларуску ў прынцыпе на травеньскіх і чэрвеньскіх сцэнах. Але нечакана з'явіўся пэўны эфект рэкампенсацыі, які ішоў ад самога абуджанага грамадства. Просьбы і прапановы абазначыць прысутнасць беларускай мовы. І гэтая прысутнасць пачала абазначацца яшчэ да жнівеньскага павароту, ну а пасля жнівеньскага яна пайшла проста сама сабой. Вы добра ведаеце і без мяне, што цяпер многія тэлеграм-чаты, многія двары самапасам увялі беларускамоўныя дні, на ура успрымалі лекцыі па-беларуску, гатовыя 1,5–2 гадзіны, слухаць не проста беларускамоўныя лекцыі, а і лекцыі пра беларускую мову, беларускамоўных музыкаў запрашаць. І ведаеце, я
выкапаў у сваіх архівах такое цікавае чэрвеньскае інтэрв'ю Святланы Ціхановскай, з ёй размаўляла радыё «Свабода». Яе спыталі, чаму выбарчай кампаніі не ўлічваюцца інтарэсы беларускамоўных людзей. Адказ Ціхановскай. Вы думаеце, што частка людзей, калі мы не прапаноўваем нешта на беларускай мове, толькі на гэтым пункце яны не будуць нас падтрымліваць? Ну, в сэнсе, што калі мы не будзем па-беларуску звяртацца, то і нас не падтрымаюць. Журналістка. Я ўпэўнена. Ціхановская. А навошта тады падтрымліваць існуючую ўладу? Журналістка. Гэта тыя людзі, якія не падтрымліваюць існуючую ўладу. Але яны не бачаць ад вас, што вы падтрымліваеце іхныя прынцыпы. В сэнсе выявілася, што для самой Святланы Ціхановскай, якая тады толькі пачынала ўключацца ў грамадска-палітычны кантэкст, ну, рэальна яна прыйшла з не грамадскага поля ў яго, яна не чакала, не ведала, не думала, што беларускамоўныя – это свабодалюбныя людзі. Відаць, у тых штабах існаваў такі стэрэатып, што тыя, хто адстойвае беларускамоўнасць, нейкім чынам канформныя з існай уладай. Вось гэтая байка пра мяккую беларусізацыю, яна, аказваецца, там вот бытавала. І для самой Ціхановскай тое інтэрв'ю было адкрыццём, пераломам, яна шчыра здзівілася. Ну, это радыё «Свабода» вяло, кожны можа вас адшукаць, паглядзець. Вельмі цікавая пазнейшая эвалюцыя таго асяроддзя, якое яна прадстаўляе у пляне моўнай праблемы. Калі гаварыць пра іншыя праявы, артэфакты для будучых антрапалагічных археолагаў, звярніце ўвагу, што 2/3 новых сцягоў супольнасцяў яны выкананыя там, дзе ёсць беларускамоўныя надпісы, яны выкананыя па-беларуску. В сэнсе, беларуская мова – это знак ідэнтычнасці, няхай сабе пакуль што арнаментальнай. Але гэта ўжо кондиціо сine qua non, это ўжо нейкі абавязковы варунак. І завяршаючы, вот што хацеў бы я сказаць, што усе падзеі 20-го году, вось гэтая імклівая моўная эвалюцыя новаабуджанай часткі нашага грамадства – это выдатнае пацверджанне таго, што ўсё ж такі пасеянае падчас двух папярэдніх пікаў сінусоіды 20-го стагоддзя, яно нікуды не падзелася. Нас чакае, я ў гэтым перакананы, яшчэ трэці пік, але, ну, напэўна, нас чакае і выклік, нас чакае сур'ёзная праца, і датычыць яна якраз, можа быць, не камерных карпаратыўных сустрэчаў, а раскрыцця выхаду якраз на папулярызатарства. Так, я свядома канцэнтруюся на папулярных жанрах. Ну, хаця б таму ведаеце, што апошнімі дзесяцігоддзямі чамусьці рынак папулярызацыі занялі вельмі цьмяныя ініцыятывы, якія падмянялі пытанне моўнай ідэнтычнасці пытаннем ідэнтычнасці этнонімнай, этнанімічнай. Значит, вось гэтая байка пра тое, што этнонім беларусы, сама назва краіны Беларусь, значыць, яны прыдуманыя імператрыцай той краіны, якая нас паняволіла, это фейк, як вы добра ведаеце, але, як высвятляецца, яны пануюць у мазгах соцень тысяч людзей. Разам з тым, это вельмі сур'ёзная атака пад адно з падгрунцяў нашай мадэрнай нацыі, якая адбылася пад імем беларусы, якая адбылася пад імем святыні Беларусь, што не падлягала сумневу ні для Багушевіча, ні для айцоў БНР, ні для кого. І ў гэтым сэнсе замена ці пошук нейкай падмены, асабліва цяпер у цяперашняй геапалітычнай сітуацыі, ну, ён, па-першае, марны, хаця б таму, што імя Беларусь цяпер прагучала для мільярдаў зямлянаў. У нас няма больш комплексаў, звязаных з праблемай самаідэнтыфікацыі. Мы ідэнтыфікаваліся ў 2020 годзе пад гэтым імем. Все, пытання няма. Ты гаворыш Беларусь, цябе пазнаюць. І от першыя нашы смелыя
антыковідныя вандроўнікі. Вот я прачытаў Ігора Карняя, это журналіст, які вельмі любіць вандраваць па экзатычных такіх мясцінах. Ён паехаў у Курдыстан, ён сказаў, адкуль ён быў там абняты, расцалаваны, бясплатна накормлены. Як бы нікому нічога больш тлумачыць не трэба. З Расіяй нас ужо не ідэнтыфікуюць. Значыць, гэтага сугучча этымалогізацыі Беларусі як Белай Русі ўжо няма. Ну а з другога боку, як бы тыя, хто выбіраў ліцвінскую ідэнтычнасць у эпоху айцоў БНР, ну ўсё ж такі яны выбіралі хутчэй шлях Жалігоўскага і Пілсудскага. І перачытайце пры нагодзе Коласава ў Палескай глушы, памятаеце, там Падлоўчы, які з гордасцю зазначаў «Я ліцвін», і сваю належнасць да ліцвіноў даводзіў паміж іншым і тым, што яго прозвішча Баранкевіч мела канчатак на «іч», тады як чыста польскія канчаюцца на «скі». Жулаўскі, Дамброўскі, Галонскі. В гэтым сэнсе ён пахваліў Лабановича, той пан Ліцвін. Мы, ліцвіны, любім піць гладка. Ну і яшчэ хваліўся тым, што надта любіць літоўскія калдуны. Я думаю, што мудры Колас не выпадкова ўклаў такое матрычнае, як бы, матрычную інтэрпрэтацыю палітычнага паняцця ліцвін, палітоніма, у гэтую сваю хрэстаматыйную кнігу, ну, у тым ліку таму, што існаваў ужо пэўны досвед размывання беларускай ідэнтычнасці тымі, хто тады прыбіраў сабе такое імя, яго не прыбіралі ні слуцкія паўстанцы, ніхто, ні тыя, хто клаў жыццё за беларускую незалежнасць. Больш за тое, неаліцвіны нашыя цяперашнія, напэўна, вы маглі гэта заўважыць. Ну, асабліва тыя, хто не прапагандуе грунтаванне наша на ВКЛаўскай спадчыне, тут пытанняў няма, а тыя, хто нападае на этнонім беларусы. Яны, як правіла, абзываюць лінгвапатрыётамі тых, хто стаіць на пазіцыі адстойвання беларускай мовы як найважнейшага маркера ідэнтычнасці. І прапагандуюць, ну, так званы мультылінгвізм, які ідзе яшчэ з ВКЛаўскіх часоў, мультылінгвізм ліцвінскай так званай шляхты, з якою яны сябе атаясамляюць. І тым самым усё зводзіцца да банальнага права і падставы гаварыць па-расейску і не дурыць сабе галаву адраджэннем сялянскай і збанкрутаванай беларускай мовы. Ну, як бы я спрашчаю аргументацыю неаліцвіністаў, але ёсць такі дыскурс, ну, вот я хацеў бы абазначыць сваю пазіцыю. І чаму я пра гэта кажу, здавалася б, можна было на маргіналаў бы не зважаць, але мусіш зважаць, таму што яны рэальна запаўняюць той вакуум папулярызацыі, які, ну, вот, скажам, тэма адпаведнага стаўлення да шматлікасці праяваў беларускай мовы, я толькі пра трасянку сказаў, а пра дыялектную мову я ўвогуле не гаварыў, хаця яна, ну, безумоўна, ёсць праявай беларускамоўнасці. Шырыня, шматстайнасць праяваў беларускамоўнасці, рэабілітацыя трасянкі і ввогуле, як бы, забарона на выкарыстанне гэтага слова, змешанае маўленне, мова гарадскіх ускраінаў, маўленне шабаноў, там чаго хочаш, толькі не трасянка, каб нікога не крыўдзіць. І гэта цярплівае і цяжкое тлумачэнне новаабуджаным таго, што ж так сябе ўяўляе дзяржаўнасць мовы і чаму, асуджаючы 26 гадоў несвабоды ў Беларусі, трэба ўключаць у парадыгму несвабоды таксама знішчэння, маргіналізацыю, дыскрымінацыю беларускай мовы. Ну, вось я і выйшаў на грамадска-палітычныя тэзы, ну, што абсалютна не было як не выйсці, як бы, на іх, за што прашу прабачэння. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Тут толькі адзін, самая галоўная праблема тваёй, па-моему, вельмі шмат цікавосткавай прамовы, это тое, што у нас засталося вельмі мала часу на пытанні і на гутарку. Просто літаральна зусім мала. А мне здаецца, што тут мусіць у вельмі многіх людзей у кавярні ёсць жаданне, патрэба штосьці яшчэ удакладніць, пагаварыць, выказацца, папытацца. Я вот
я думаю, что мы все равно хоць там хвілін 10 на пытанні пакінем, спрабуем, але пакуль всех, хто рыхтуецца таксама задаць пытанні, я хочу, вот у меня просто, вот, ну, конечно, много-много-много всего, и я хочу, перш з гэтага многага, што з тваёй синусоиды вынікае, што па сутнасці галоўная, як это сказаць, галоўны дзейнік вот гэтай синусоиды і беларускай і іншых моваў — гэта палітычная воля. То есть, што ёсць палітычная воля на падтрымку мовы, і тады гэтая ідэнтыфікацыя моўная ідзе ўгору, а ёсць палітычная воля адваротны кірунак, то яна ідзе ўніз. То есть, што, в прынцыпе, гэта такая абсалютна простая залежнасць ад кірункаў, ад усіх тых павеваў, якія адбываюцца ў дзяржаве. Значит, дзяржава мову падтрымлівае, і людзі яе падтрымліваюць. Дзяржава мовы не падтрымлівае, і людзі не падтрымліваюць. Ну, ясна, што гэта тут можа хавацца складнік, што людзі проста не выказваюцца, так? Што людзі проста гавораць тое, што ад іх хочуць пачуць у вельмі вялікай ступені. Але у гэтым выпадку, калі это сапраўды выглядае так, то ці не нараджае гэта вельмі вялікі аптымізм што да беларускай мовы. То есть, што калі мяняецца палітычная воля, мяняецца палітычны складнік, і гэтая синусоіда мяняецца вельмі хутка, вельмі лёгка. І вот, мне звычайна гаварылася, што в любой моўнай сітуацыі памяняць цалкам моўную сітуацыю, цалкам, трэба 3 пакаленні пры наяўнасці стабільнай палітычнай волі. Першае пакаленне, у якога эта змена адбываецца, другое пакаленне, дзе бацькі гавораць на адной мове, а школа на другой, і трэцяе пакаленне, дзе ўжо мова школы і мова бацькоў супадаюць, адпаведна, няма ніякай іншай мовы. То есть это все вельмі проста адбываецца. А ў беларускім выпадку, калі глядзець на гэту палітычны складнік, то это просто атрымліваецца, што літаральна там некалькі гадоў, пару гадоў, не трэба 3 пакалення, а трэба просто літаральна пару гадоў, і моўная ідэнтычнасць будзе іншая. Это не значыць, што там валоданне мовы будзе іншае, але там моўная ідэнтычнасць будзе іншая. Ці так я цябе разумею? Гэта ўзаемаабумоўленыя чыннікі. Як Не яны было б, а якая адваротная ўзаемнасць? Адваротная абумоўленасць. Не было б феномену так званай беларусізацыі, не было б феномену БНР, зрэшты, калі б не было моўнага ўсведамлення, пачатку фармавання беларускай нацыі, якая была забяспечана адпаведнымі сігналамі. Пагушевіч і кампанія, новае пакаленне, якое шукала самарэалізацыі. Гэтая моўная ідэнтыфікацыя тыповага цэнтральнаеўрапейскага народу, яна патрабавала ажыццяўлення немагчымага ў варунках няволі. Няволі як імперскай, так і дыктатарскай няволі. У гэтым сэнсе і бальшавікі вымушаны былі гэтую рэлятыўную вакно магчымасцяў пакідаць толькі таму, што ўжо на пачатку фармавання беларуская мадэрная нацыя. Яна ж не таму фармавалася, і беларуская мова была, што бальшавікі дазволілі, а яны дазволілі, таму што яна ўжо была. А от калі яны пераканаліся, што это вылазіць, выплёскваецца, яны тут жа закруцілі кацёл і спрабавалі з яго павыліваць усё, што там наварылася з гэтага катла. І таксама дзяржаўнасць мовы, другі дзяржаўнасць мовы 90-го году, яе не было б, калі б не было, не дзякуючы, а насуперак руху ў кірунку новай ідэнтычнасці. Вось гэты канец 70-х, 80-е гады – это новая ідэнтыфікацыя не проста мадэрнага, а ўжо урбанізаванага беларускага народа. Чаго яны раптам пагадзіліся на беларускую школу ў 83-м годзе? Беларускія класы пагадзіліся. Ходили подписи, збирали белорусские классы, а не белорусские. Да. Белорусские школы, это пригожа говориш, по-моему, такое. Пачакай, 108-я школа, за якую мы збіралі ў 83-м годзе ў Сляпянцы подпісы. Ну, дарэчы, пад 700 подпісаў сабралі.
яна была абвешчаная, там стварылі першыя і другія, але яна была абвешчаная першай беларускай школай гэтага раёна па меры напаўнення. В сэнсе яе статус ужо не мяняўся да самага канца беларусізацыі. Это не то, что аднаразовы набор і все. Не, яна павінна была паступова такой рабіцца, ну, цягам некалькіх гадоў. Так што мы адваявалі беларускую школу. Тут я настойваю. І ў гэтым сэнсе нешта падобнае і цяпер. Якая б ні была новая ўлада, но я спадзяюся, што прастора для каштоўнасцяў свабоды ў нас нарэшце адкрыецца. Дзякуючы тым працэсам, якія адбываюцца цяпер і якія адбываліся папярэднія гады, яна вымушаная будзе адкрыць акно магчымасцяў для беларускай мовы. Яна вымушаная будзе, што б там ні казалі леташнія штабы, прызнаць, што беларуская мова штучна дыскрымінаваная ўвесь гэты час. Успомнім пару гадоў таму дзесяткі тысяч чалавек на святкаванні БНРаўскага стагоддзя. Ну добра, там нібыта мяккая, так званая мяккая беларусізацыя палягала проста на тым, што яны скрозь пальцы паглядзелі. Это ж не яны арганізоўвалі. Это ж людзі прыйшлі, у тым ліку маладыя пакаленні, якія выбіралі беларускую мову. Таму вот для мяне гэта прынцыпова важна. Не, перш гэта мяняецца пакаленне, адраджаюцца каштоўнасці, прычым каштоўнасці ў комплексе. Яшчэ адзін такі важны момант. Наколькі было лёгка гаварыць, тлумачыць людзям, асабліва іншаземцам, якія баяліся, што вось у вас там беларуская мова, вы будуеце нацыяналістычную дзяржаву, вы будзеце ўсіх душыць, вы ўсе скоціцеся, як у Югаславіі, значыць, у балота этнічнай ненавісці. У мяне на гэта быў адказ, што ў нас, дзякуй Богу, вось у нашым гэтым прасцягу ад Эстоніі да Ўкраіны, адбудова незалежных дзяржаваў і адраджэнне нацыяў, яны непарыўна звязаныя з адраджэннем дэмакратычных каштоўнасцяў. Вот гэтыя нацыі, якія памятаюць імперскую няволю, што царскую, што савецкую, развітваюцца з ёю паводле двух параметраў, дзвюх сістэмаў каардынатаў: і нацыянальны ўціск, і ўціск звычайны, дыктатуры, палітычны ўціск. І мне здаецца, што на пераломе 80-х, 90-х мы гэта даказалі. Вось чаму я вельмі балюча стаўлюся да любых спробаў цяпер распаліць новыя канфлікты паміж намі і літоўцамі, намі і палякамі, намі і украінцамі, і наадварот, з іхняга боку таксама. Потому што вось гэтае паразуменне, разуменне таго, што нацыянальнае адраджэнне кожнага з нас не вядзе да пагрозы як бы любому суседу. Это велізарны наш капітал, маючы на ўвазе галоўную геапалітычную пагрозу. В сэнсе, небяспека такая ёсць, калі беларускія нацыянальна-моўныя каштоўнасці раптам спалучацца з нейкай спекуляцыяй таталітарнай. Але па праўдзе усе спробы рабіць такую спекуляцыю, яны канчаліся нічым. Лукашенко спрабаваў пару разоў, пра што я ўжо казаў, узяць гэта на ўзбраенне. Но это немагчыма, это фізычна як бы не карэлюе беларускія нацыянальныя каштоўнасці і мадэль гэтай улады. Ясно, дзякуй. Яшчэ хочу сказаць, што я зусім не падзяляю твайго трасянкавага аптымізму, тому што сапраўды гэта колішні аптымізм. Раней сапраўды, вот і старэйшае пакаленне, гэта была беларуская моўная канва, у якую вставляліся расійскія словы. Вот про то, што ты казаў, про гэты цвятны тэлевізор. І яно так і было. Але цяперашняе нас зусім іншае. Это цяпер нават у людзей, якія свядома гавораць па-беларуску, у вельмі многіх, якія гавораць і пішуць па-беларуску, якія вельмі так вот сур'ёзна да гэта ставяцца. Это расійскамоўная канва, у якой стаяць беларускія словы. Это расійскі сінтаксіс, это яны все ходзяць там за вадой і за грибамі, ну і все іншае. І фонетычна рекаюць і чекаюць. Якраз вот фонетика в меншай ступені, але фонетика расійская, синтаксис расійскі, але вставляюць, але лексика
максимально беларуская, прычым ну, такая вот, ну, так можна нават сказаць необеларуская, так? Вот лексіка, якая выпрацоўвалася ў 80-е гады. І вот гэтая цяперашняя трасянка, про якую ты гаворыш, она вельмі мала засталася. І калі Беларусь цяпер она мусіць адна з самых урбанізаваных краінаў у рэгіёне, дзе вёска зусім разбурылася і знікла. І вот гэтая разам з вёскай знікае і гэтая трасянка, якая на беларускай канве расійскамоўная. А цяперашняя трасянка і нават цяперашняя беларуская мова, і беларуская і журналістыка, і літаратура, і все на свеце, все ідзе Google Translate з расійскай мовы на беларускую. Гэта неведанне не рэзерваў мовы, не магчымасцяў мовы, там нема падзелу там на згубіць і страціць, а все як перакладаецца, як пацяраць, так это згубіць, так а все тады і губляюць все на свеце. То, што нельга потым знайсці. Ну, это вот на гэту тэму, што это ж все ж таки вот гэтае ж станаўленне мовы як дзяржаўнай, гэта не весь працэс, это як бы можа быць толькі падмурак. А станаўленне мовы вот як бы вот у яе натуральным моўным рэчышча, у натуральнай моўнай матрыцы, гэта як бы зусім іншая гаворка. Калі можна, добрый вечар. Это Наконт трасянкі, я сам невялікі прыхільнік, але трасянка гэта папросту перыяд паміж адной а другой мовай. І паколькі калісьці даўней, так як спадар Вячорка казаў, гэта быў пераход ад беларускай до расейскай. Так цяпер наадварот, і паколькі маем адносна мала карыстальнікаў чыстай беларускай мовы ці ў дыялектным, ці ў літарацкім варыянце, тады трасянку трэба вітаць. Я заўжды кажу так, лепшая кепская трасянка, чымсьці чыста расейская мова, лепшая добрая трасянка, чымсьці кепская трасянка. Ну і наконец, вядома, заўжды беларуская мова лепшая. Так што з таго боку гэта можа хваляваць, гэта так, я таксама, тым больш, можа, спадар Вянцук-то не ведае, вы ўж ведаеце, што я з нараджэння, з адукацыі, з выхавання, з грамадзянства і з местажыхарства паляк, але беларус з выбару. І я прыкладова, вядома, гэта мяккага цяння, я не магу, гэта калі я чую гэта па-беларуску, то у мяне ўсё кіпіць. Але з другага боку, ну заўжды лепш, калі будуць яны казаць, не ведаю, пра свае пачуцці, чымся будуць гаварыць, ну, чыста па-расейску. Так што трасянка, яна вельмі спрэчная з'ява, але лепш трасянка чымсьці мела бы быць чыста літарацкая расійская мова яшчэ з маскоўскім говорам. Але я хацеў сказаць пра нешта іншае, пра тое, што рэчаісна беларуская мова, я сам па адукацыі гісторык, вядома, таксама ў Польшы кончыў універсітэт. Беларуская мова ёсць рэчаісна асновай беларускай нацыі, таму што калі паглядзем так, ну, скажем, 120 гадоў таму, яшчэ на канец 19 стагоддзя, калі ласка, было гэта паняцце ліцвінаў, і маглі бы быць ліцвіны, але не. Ліцвіны падзеліліся паводле моўна-культурнага прыкметаў, так? Хто гаварыў па-балтску, або лічыў, што варта гаварыць па-балтску, таму што ведаем, што шмат адраджэнцаў і летувіцкіх, і беларускіх першапачаткова была польскамоўнымі, той рашыў быць летувісам. А хто гаварыў па-беларуску або выступаў ад імені беларускамоўных, той рашыў быць беларусам. Ну не было, нават калі на нашай мяжы глядзім, праўда,
маем недахопы і Беласточчына, і Смаленшчына. Але з другого боку, як вызначалася мяжа беларуска і Віленшчына, як яна вызначалася? Ну, па моўным прынцыпу, хаця ж, ну, тыя мяжы галоўным чынам бальшавікі вызначылі. Ну, якby не было мовы, то рэчаісна беларуская нацыя была бы непатрэбная. Ну, адкуль яна ўзялася? Якby была тая магчымасць быць ліцвінам, і што я ўж не скажу пра поўную палянізацыю. Але не, былі людзі, якія гаварылі на іншых гаворках. Ну, цалкам не на балтскіх, але і на славянскіх, адметных ад расійскіх і адметных ад польскіх. І таму стварылася увогуле тая ідэя, тая ну, вось ідэя, тая, каб стварыць Беларусь. Таму рэчаісна, ну, нават гістарычна на гэта можам паглядзець так, што мова – гэта аснова беларускай нацыі. Ну, дзякуй. Мы ведаем, на самы прыгожы прыклад, это браты Івановскія, якія, тры з якіх, адзін беларус, адзін паляк, адзін літовец, рабілі якраз менавіта нацыі мадэрныя. Выходзілі ва ўрады, мелі вельмі розную датычнасць, але гэта, заўважце, гэта не польскі феномен, это не літоўскі феномен, это беларускі феномен. Вот гэтая вось складаная мяшаная ідэнтычнасць. Згадайце там Оскара Мілаша, які па тэрміне Літва вырашыў, што Літва і Літува тое самае, і взяўся нават вучыць літоўскую мову. Ну, ведаце, яшчэ браты Шептыцкія былі. Это чыста беларускі феномен. Гэтай гісторыі няма асабліва у іншага, то, што вы называеце ліцвінствам. Это менавіта беларускі. Былі браты Шептыцкія, які два сталі украінцамі, адзін канчаткова польскім, спачатку аўстрыйскім, потым польскім генералам. Але рэчаісна, гэта не было нідзе так масовае, гэта бесспрэчна. Мы не забываемся на чацвертага брата Івановскага, які нічым не цікавіўся і спакойна па-польску размаўляў. Можна я даконна Трасянкі адрэагую ўсё ж такі? Я адназначна сказаў, што Трасянка – гэта маўленне на беларускай аснове. Я не маю на ўвазе... Это старая. Я не маю на ўвазе. Не. Гэта і ёсць толькі Трасянка, пра якую я казаў, змешанае маўленне. Новая гэтая з'ява, калі так званыя там новадалучаныя, ці тыя, хто імкнецца да псеўданароднасці, ну там, скажам, музыкі, якія граюць на гэтых танцах, на танцавальных зборках, культывуюць гэтую псеўдатрасянку. Это зусім іншая з'ява, яна да народнасці ніякага дачынення не мае, да народных праяваў. Адна рэч, гэта... Цяпер народныя праявы – это не тыя, што былі ў 70-е гады. Застаюцца, это я перанёс, тому што кепская сувязь, по-моему, застаюцца людзі, носьбіты дыялектаў, носьбіты гаворак, якія традыцыйна насычаюць сваё дыялектнае маўленне расейскай спачатку лексікай, потым граматыкай, ну і як бы і паступова. І гэтым людзям патрэбны, па-першае, ясны сігнал, што яны маюць права і павінны называць сваю мову беларускай, таму што ўсё роўна колькасна іх непараўнальна болей, чым тых гараджанаў, носьбітаў як бы новай мовы 80-х, 90-х гадоў, якія трасяняць. Это з'явы зусім як бы розных парадкаў. Другія гэта эліта, першае гэта народ. І аказваецца, што калі мы такой індульгенцыі не даем, ну дык тады мы пацвярджаем стэрэатып, што па-беларуску гавораць 3%. Вот гэтыя 3% яны ёсць беларускамоўных. Але гэта няпраўда. Кожны чалавек, які нават пытаецца, вы на следушчай выходзіце, заслугоўвае таго, каб ідэнтыфікаваць сваю мову як беларускую, калі ў яго пра гэта спытаюць, і быць у нашым пляне, так сказаць, вяртання пад галачкай нумар 1 сярод тых, хто вернецца да беларускай мовы, таму што ён яе у падкорцы сваёй не страціў.
А про Мастер. чекальщиков и рекальщиков я зусім не говорю. Это вельмі незначная, статыстычна незначная з'ява. Сярод нас яна частая, правда, но але мы не уяўляем сабой такую, як бы это сказаць, вулічна-вакзальную бальшыню. Што ж да якаснай мовы, бо тут лягічнае было пытанне да мяне, калі ты так бароніш дыялектную мову і змешанае маўленне, чаму ты тады Тарашкевіцу бароніш і культывуеш? Я думаю, што культываваць найлепшыя ўзоры рэалізацыі літаратурнай мовы, культуры мовы, правапісу, графікі абавязкова трэба, таму што прыйдзе час, калі яны спатрэбяцца, а вернуцца яны у статус узораў тады, калі будзе медыйная прастора, калі зменіцца падыход да адукацыі. Все это ты назвала тры пакаленні. Я думаю, цягам аднаго пакалення это все зробіцца. Яны будуць узорамі маўлення, а ўжо цягам 2 наступных пакаленняў да гэтых узораў будуць падцягвацца новаўрбанізаваныя. Вось так. 3 пакалення – гэта досвед адроджаных моў. 3е пакаленне ўжо не памятае, што была іншая мова, просто не ведае. 3е, то есть это вельмі блізка 3е пакаленне, унукі. Унукі ўжо просто на іншай мовы не ведаюць. Але вот так вот у тваёй сінусоідзе, якая вельмі моцна завязаная на палітычную волю, так выглядае, што любыя змены ў Беларусі зменяць эту сінусоіду у той ці іншы бок. Ну, заўваж, што мая сінусоіда адлюстроўвае моўную ідэнтычнасць. Ну, я пра моўную кажу. Так, і тое, што яна супадае з палітычнай, як супадае з палітычнымі, яна не зусім супадае. Но она неяк ад яе вельмі залежыць. Яны ўзаемазалежаць. У мяне яшчэ вельмі многа, але у нас няма часу, я хочу спытацца, у каго-небудзь ёсць вельмі пільнае важнае пытанне з грамады у кавярні. Вон Тацяна, вот она адраджае шкотскую мову, ты пра ірландскую казаў, а Тацяна, вот, якая, она цяпер, хто-то у нас, она там займаецца гайлікам і вельмі добра ведае гэтую сітуацыю. Шкотскую ці не скотс, гайлік, кельтскую. У Шкоцыі 3 мовы. Скотс таксама абвесцілі цяпер Да, мовы. у іх жа ёсць скотс і ёсць гайлік. Яна ў такой сітуацыі, як можа быць і беларуская. Яна была скотцам 300 гадоў таму, а цяпер яна проста аб'ектыўна, кажучы збоку, дыялект ангельскай. Я просто хацела сказаць, што мы все змагаемся за у будучыні новая глобалізацыя і новыя імперскія мовы, мовы моцных эканамічных супольніцтваў, ідзе да таго, што яны перамагаюць. І мы змагаемся на вайне, на которой мы проиграем. И белорусская мова только одна з ахвяраў. Это просто, на жаль. Так пакуль што выглядае. Абсолютно. Потому что мне зноў-таки, у мяне гэты пагляд цывілізацыйны, я просто разглядаю сітуацыі, якія былі і 2, і 3, і 4 тысячи гадоў таму. А ёсць лінгва франка, яна мяняецца. Ёсць лінгва франка, якая дамінуе ў пэўны час у пэўным рэгіёне. І гэтая лінгва франка, яна часам знішчае мовы, сапраўды. Часам знішчае мову. Ну, вот як арамейская мова вынішчыла гебрайскую размоўную мову. І вынішчыла яе практычна цалкам. Ну, потым сваімі шляхамі яна адрадзілася, яна пражыла праз усё сярэднявечча, пакуль не паўстаў цяперашні іврыт. Это просто вот одна гісторыя. Але гэтыя лінгвы франкі, это вот, дарэчы, вот наконт лінгвы франкі, таксама я з Вінцуком не згодная. Вот ты кажаш пра інклюзівізм, які табе не падабаецца. Для мяне інклюзівізм это якраз самая беларуская пазіцыя. Калі у вас лінгва франка беларуская, то мы згадываем, што у нас было 6 літаратурных моў, пры тым, што была лінгва франка беларуская ў Беларусі, што агульная мова была беларуская, але 6 літаратурных моў. Адзіная рэспубліка, у якой было 4 дзяржаўныя мовы да другой сусветнай вайны. І гэта як бы вельмі беларуская сітуацыя. У нас ёсць
Пры тым, што гэтыя 4 это было сціпла. Было у саюзе пісьменнікаў было 4 аддзелы без беларускай, потому што яшчэ літоўская была. Вот, іх, правда, іх вынішчылі, конечно, там амаль на 100%. Але тым не менш, мне здаецца, гэта самая дарослая беларуская пазіцыя, якая не казаць пра беларускую мову, якая там ну зусім уже канае гене, а пра тое, што, в прынцыпе, гэта вот лінгва франка дамінантная мова стагоддзяў, і яна дазваляла і дапускала, і песціла, і гадавала іншамоўныя літаратуры, іншамоўныя слова. І вот што рабіць, вот кажа, што рабіць з расійскамоўнымі пісьменнікамі беларускімі, яны абсалютна беларускія, яны больш нічые. Яны альбо ўвогуле нічые, іх просто у іх няма ніякай іншай бацькаўшчыны, альбо яны беларускія. І, безумоўна, яны беларускія, я не збіраюся нікому аддаваць і здаваць. Вось. І тое самае з беларусамі цяперашняга тэрміну 19 стагоддзя. Яны былі максімальна беларускімі нацыяналістамі ў сучасным разуменні, максімальна. То, што яны там збіралі фальклор, што яны штосьці выдавалі, на штосьці там самі нейкія вершыкі складалі, это было ўжо зашкальны беларусізм з іх боку. Ну, тэрміну такога не было, не па-іншаму гэта называлі. Это абсалютна нашыя персонажы, нашыя героі. І зноў-такі, вот то, што яны былі польскамоўныя, палякі іх прыдбалі, ну, там многіх пісьменнікаў, яны сталі вялікімі пісьменнікамі. Это одна гісторыя, уважаюць вельмі моцна за сваіх. Але, в прынцыпе, гэта все такія ж самыя нашыя, як яны і на мове, на якой напісалі, яны па ментальнасці, па свядомасці, па прыхільнасці, па паглядах, яны якраз былі нашымі, цяпер мы это называем беларускія. А яны так не маглі сябе называць, бо тэрміну такога не было. Мне здаецца, таксама вельмі важна, і вот вельмі важна ў сучаснай моўнай палітыцы, што просто оно дазваляецца. Яно, вот просто ты гаворыш пра як бы крайнюю сітуацыю, сітуацыю спрадвізнішчэння. І от ты вот гэтыя вось vulnerable, я вот хацела спытацца, я чула на некалькіх канферэнцыях беларускіх ад розных людзей мова уразлівая. І мяне так вот здзівіла гэта слова, вот пераклад vulnerable як уразлівая. І от ты некае іншае слово ўжыў? Загрожанае. Так, ну так, некае лепшае слово, але я ўжо уразлівая чула ў некалькіх сітуацыях, я подумала, што это просто ўжо тэрмін, ад якога нельга пазбыцца. Вы сказали датыкальнае, ці датклівае. От уразлівая, просто я уразілася, пачуўшы слово уразлівая, як vulnerable. Што беларуская мова уразлівая. Уразлівая, зусім іншае значэнне. Вось, так што... Скажите, что вы только что сказали, забылся, як вас звать, который з нас всей разом сидите. Вы скажите, як вас звать, калі ласка. Так, прозвішча у Настасі маё, а я Даніла, калі па-беларуску. А у нас прозвішча К. Кахан, калі па-беларуску. Кохан по-польску. Это вы только что сказали еще одно слово, которое я уже забылася. Заместо датклівае. Боюсь сказать слово уразливое, потому что оно мне так само не ворочается. Я Нет, это Венчук сказал. Сказал зараз загрозлівая ситуация. Але ты тогда сказал іншае слово, вот калі графік показываю. Датклівае. Ведаеце, у мяне ўсё ж праходзіць нейкія палянізмы, і як не дзіўна, таксама русізмы, паколькі расейскую мову я спазнаў раней і нават не кепска яе ведаў, калі стаў займацца беларускай. Але цяпер я ўж нармалёва па-расейску не толькі што не хачу, але і не здалею гаворыць, потому што ідуць мне беларусізмы пастаёва. Калі трэба, дзесьці там быў у Сярэдковай Азіі, ці калі ў Латвію езжу, я не здалею сказу збудаваць уже па-расейску, хаця ж яшчэ гадоў 15 таму я гаварыў так, што часам мяне і за расейца прыймаюць. Гэта практыка. Скажите, калі ласка, вот я знову астатнюю аўдыторыю пытаюся, тому што нам уже крытычна трэба завяршаць, зачыняць кавярню. Ці все вырашылі ціхенечка уже прамаўчаць, потому што пытанні ва ўсіх, я так мяркую, досыць вялікія. Ці думкі вялікія. Тады Венцук, калі ласка, там уже адкажы апошні раз усім і ўсё, і будзем закругляцца. Вялікі дзякуй, што мелі цярплівасць паслухаць.
Я застаюся аптымістам, паказаўшы вам все гэтыя сінусоідальныя графікі. Ну, хаця б таму, што сінусоіда заўсёды услед за спадам варожыць уздым. Згодны з Ірынай, што да сужыцця з лінгва франка. Ну, дарэчы, я перакананы, што ў гэтым сэнсе стратэгія, якую вядуць у Грузіі, у Літве, робячы ўпор на ангельскамоўную паўнавартасную адукацыю нароўні з культываваннем сваёй этнічнай мовы, яна слушная, нам таксама на гэта трэба зважаць. Ангельская мова нікуды ад нас не падзенецца. Што ж да расейскай мовы, то праблема з яе лінгвафранкаваннем тая, што яе носьбіты, яе метраполія не хавае, што разглядае расейскую мову як баявы інструмент, як бервяно для штурму крэпасцей. І все гэтыя фондаўскі мір, Росат. Ой, і завіс. І нават унук таго самага Молатава, который Ріббентроп, маюць шчодрае фінансаванне, яны не хаваюць таго, што расейская мова для іх – это не проста лінгва франка для іхных суседзяў. Вось гэта ёсць вельмі сур'ёзны выклік, на які заўсёды трэба нам рабіць карэкцыю. Добра. Дзякуй вялікі. Тады вось мы мелі вельмі вялікую прыемнасць слухаць цябе. Вельмі табе вялікі дзякуй. Дзякуй усім гасцям, дзякуй усім, хто прыйшоў. Вось вот тут таксама так, вось што вот людзі пішуць зараз у чаце. Дзякуюць, і што таксама былі пытанні, але што атрымалі адказы. Вось, ну, я мяркую, што гэта у нас увогуле не апошняя гутарка, мы яшчэ будзем сустракацца і гаварыць. Вось, можа Вінцук яшчэ і узаб'ецца таксама на курс на 4 лекцыі. Я вельмі на гэта спадзяюся. Ну, а пакуль што давайце будзем тады зачыняць кавярню і развітвацца. Зноў так вот. Памашу ўсім ручкамі. Усім дзякуй і да пабачэння.